Прывітанне, сябры. Будзем распачынаць нашу святочную імпрэзу. Мы сабраліся сёння з нагоды угодкаў абвяшчэння незалежнасці Беларусі. Вас чакае сёння вялікая праграма. А пачнем мы з выступаў відавочцаў тых падзеяў і сучаснікаў. Першым слова перадаю лідару Беларускага народнага фронта, дэпутату незалежнасці Зянону Пазняку. Будзь ласка. Першае, шаноўныя дарагія сябры, віншую ўсіх нас, усіх вас найвялікшым нашым святам. Гэта свята незалежнасці Беларусі, і яно найвялікшае у гісторыі ХХ стагоддзя. У нас былі дзве вялікія падзеі ў ХХ стагоддзі. Першая падзея — 25 сакавік, 18 год, калі была аб'яўлена незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта сімвалізавала перамогу нацыянальнай ідэі. Была створана дэкларавана нацыянальная дзяржава. Гэта важнейшы крок у нашай нацыянальнай гісторыі. Гэта дзяржава была створана пад акупацыяй нямецкай. Таксама гэта ўнікальная з'ява. Нашы дзеячы сумелі, здолелі аб'явіць сваю дзяржаву, стварыць незалежнасць і пэўнай ступені дамовіцца з немцамі. Немцы не дазволілі ні Міністэрства эканомікі, незалежных спраў, але дазволілі Міністэрства культуры і асветы. І вось тыя некалькі месяцаў, якія былі у беларусы, выкарысталі сполна, былі адкрыты беларускія школы, вось, развівалася культура, стараліся падрыхтаваць нават, не гледзячы на забарону войск немцаў войска, стараліся выйсці на міжнародныя адносіны, і больш десятка краін по факту, паўтараю, по факту, прызналі БНР. Але у канцы 18 года у Беларусь прыйшлі бальшавікі рускія, і ўсё на гэтым знікла. Вымушана была выехаць урад, выехала Рада БНР, а бальшавікі пачалі рэпрэсіі. Рэпрэсіі былі у тыя гады таксама вельмі страшныя. Тысячы людзей былі расстраляныя, забітыя. І гісторыя пра гэта меней гаворыць, але гэта так. Мне прыходзілася размаўляць нават з старымі людзьмі, якія былі відавочцы тых падзей. Так вось, першы крок вельмі магутны быў зроблены. Але дзяржава з усімі атрыбутамі, з бюджэтам, з міжнароднай палітыкай, з унутранай палітыкай, з міністэрствамі, з пасольствамі, дзяржава не магла тады ўтварыцца. Яна не рэалізавалася. Рэалізавалася толькі ідэя і першыя крокі дзяржавы. Але быў адзін харошы момант. Гэта бальшавікі былі напалоханы ідэяй, напалоханы тым, што беларусы моцна стаялі на сваёй. Яны это бачылі, рух быў моцны, это сапраўды. І яны у пачатку 19 года, 1 студзеня, у Смаленску стварылі Беларускую Савецкую Сацыялістычную Рэспубліку са сталіцай Смаленск. Потым пераехалі ў Менск. Чаму я пра гэта нагадваю? Справа ў тым, што вось каб не было БНР, каб не было гэтай аб'явы, каб не было гэтай сілы, то ніякая БССР бы не існавала. Што такое была БССР? Гэта дзяржава, якая існавала фармальна толькі на паперы, як адміністрацыйная адзінка. Яна не праводзіла міжнароднай палітыкі, яна не мела свайго бюджэта, яна не мела суверэнітэта абсалютна. І тым не менш, як адміністрацыйная адзінка, фармальна лічылася, што ў яе ёсць урад, у яе ёсць Верховны Савет, выбары праводзіліся. Масква спускала свой бюджэт для Беларусі, там Масква кіравала. Все свои указания, и формально быццам бы існавала такая дзяржава. Это была фікцыя, паўтараю. Але былі структурныя адзінкі. І вось гэта, гледзячы на тое, што за гэты час было вынішчана больш 1,5 мільёна беларусаў, 30-е гады, калі быў генацыд. Але вот тое, што існавала Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка, што фармальна існаваў Вярхоўны Савет, што фармальна былі нейкія выбары, фармальна быў нейкі ўрад і нейкія рэспубліканскія граніцы, гэта дало магчымасць нам, фронтаўцам, тады, калі паўстала пытанне аб незалежнасці, скарыстаць гэтую структуру. Быў скарыстаны Верховны Совет, урад, то, што мы ёсць рэспубліка, і мы заявілі пра сваю незалежнасць, і гэта ўсё было легітымна і на ўзроўні гэтых урадавых структур. Вось у чым, як вось гэты пасыл ад Рады БНР, які прайшоў праз гэтую вот фікцыю, ён фактычна дапамог нам вярнуць незалежнасць. А уявіце, каб гэтага не было. Вот не было б нічога. І думаю, што нічога не ўдалося. Калі б мы былі часткай Расіі, ствараць нейкія свае парламенты, выбары, структуры, ўсё ў тым часе немагчыма было. Так вот, хочу падкрэсліць, што гэты вот крок Рады БНР, які вымусіў нашых ворагаў стварыць фікцыю рэспублікі, фікцыю дзяржавы, ён у 90-х годах дапамог нам легальна, легітымна, законна вярнуць незалежнасць. Так вот, я сказал, что 25 жнівень – это найважнейшы поворот, важнейшы крок в нашей истории национальной 20-го столетия. Потому что то, что створили мы, это реальная держава. Рэальная дзяржава, якая мае свой бюджэт, мае сваё войска, мае сваю замежную палітыку, мае сотні сваіх пасольстваў на ўсіх кантынентах, мае сваю гісторыю, гісторыю барацьбы. Это вельмі важна. Это дзяржава, якая прызнаная ўсім светом. А ў гэтым будзем гаварыць. Мы разумеем, у якім стане мы зараз знаходзімся, ідзе барацьба за наше выжыванне, але мы будзем гаварыць аб тым, як у 91 годзе была вернута незалежнасць і была створана Рэспубліка Беларусь. Былі вернуты нацыянальныя сімвалы, быў чырвона-белы сцяг і герб Пагоні. Была створана армія, былі створаны дэмакратычнае заканадаўства. І ўсё гэта было створана авангардам Беларускага народнага фронту. Вось на гэтым я трошкі спынюся, таму што у поўнай меры гэта не адлюстравана нігдзе. Нягледзячы на то, што шмат што пісана, і Сергей навучыць, я пішу, ёсць другія, вось, але сам факт, феномен, як у той сітуацыі, у тым Вярхоўным Савеце, дзе было 345 дэпутатаў, толькі 8% былі фронтаўцы, остальные камуністы, они ж галасавалі. І удалося стварыць незалежнасць, правесці цераз заканадаўства, забараніць камуністычную партыю іхнімі ж галасамі і аб'явіць незалежную дзяржаву і ўсё вярнуць. На жаль, акрамя, ну, нас, фронтаўцаў, ніхто гэтым не хоча, ну, просто, можа, людзі не разумеюць, але гэта феномен, сапраўды, гэта гістарычны феномен, факт, які з'яўляецца фактам. Я думаю, ну, асабіста для сябе, што это дапамога Гасподня. Потому что былі такія моманты, што, ну, нічога не павінна быць, а яно атрымалася. Перш чым расказаць, я хочу спыніцца, як это атрымалася, я трошкі ўвяду курс в асноўным, тут сядзяць людзі, якія не памятаюць Советский Союз, БССР, и что это было такое. Это было полное бесправие, национальное. Нічога ніхто не ведаў ні пра сцяг, ні пра гісторыю. Все было забаронена. Ніякія арганізацыі нельга было стварыць. Нават таварыства філатэлістаў там, ну, нельга. Просто законодательство советское забараняло всякую деятельность. Только был комсомол, компартия, все. Вось. І у той сітуацыі, калі была падменена гісторыя, калі быў поўны, так кажуць, націск з боку камуністаў, грамадства нічога не ведала ні пра гісторыю, ні пра ДНР, ні пра Вялікае Княства. З тымі людзьмі, з якімі нам потым прыходзілася працаваць, і ніхто, толькі адзінкі думалі, што можа быць незалежная дзяржава Беларусь. Гэта людзі не ўяўлялі гэта. Яны былі ўсе атручаныя русіфікатарскай камуністычнай ідэалогіяй. І бальшыня з іх верыла ў гэта. Вельмі многія людзі верылі, што, ну, будзе нейкі камунізм. Ідэалогія валодала розумам людзей. І вот у той сітуацыі, калі Савецкі Саюз дайшоў да крызісу і пачалася перабудова, яна была выкарыстана нацыянальнымі сіламі. Нацыянальныя сілы Народнага фронту, яны пачалі фармавацца ў 60-х годах. Тады была так званая Хрушчоўская ліга, тады было шмат студэнцкіх арганізацый, усё тады трошкі бурліла. І вот усе тыя людзі, якія пачалі ў 60-х годах, яны потым праз 20 гадоў стварылі Народны фронт. Гэта я падкрэсліваю, што нічога добрага, нічога не прападае барацьбянага, нацыянальнага. То, што было закладзена тады, нас тады таксама дапрашвалі, выганялі там на вуліцу, і яно не прапала. Прыходзіць час, і быў гэтымі людзьмі утвораны Народны фронт. А асноўны ўзрост Народнага фронту 40-50 гадоў. Гэта дарослыя людзі, мелі жыццёвы вопыт, многія мелі палітычны вопыт. І вось гэта іграла вялікую ролю. Другое. Калі пачалася так званая перабудова, камуністы хацелі неяк, ну, перафарматаваць сваю структуру, каб захаваць уладу. Мы цудоўна гэта разумеем. Калі Гарбачоў гаварыў пра дэмакратыю, там, што вот трэба вучыцца дэмакратыі, усё, былі людзі, якія сур'ёзна гэта верылі, што можа быць нейкая дэмакратыя, што мы разумелі, што гэта ўсё фікцыя. Але гэта мы стараліся скарыстаць для таго, каб дасягнуць галоўнай мэты — незалежнасці Беларусі. І таму фронт, які быў створаны, ён называўся так: Беларускі народны фронт Адраджэння за перабудову. Мы выкарыстоўвалі, мы падтрымлівалі гэтую палітыку, бо мы разумелі, што гэта прывядзе да развалу Савецкага Саюза. І так атрымалася. Народ быў настроены супраць камуністычнай наменклатуры. Калі пачалася эпоха галоснасці, усе чыталі, бачылі. І фронт, асноўная была ідэя антыкамуністычная. Мы выступалі за дэмакратычную перабудову супраць камуністычнай наменклатуры. І мелі падтрымку бальшыні народа. Таму што народ гэта не хацеў. Калі б мы выступілі толькі з нацыянальнай ідэяй, мы не мелі падтрымкі, людзі душы не разумелі. Таму мы выступалі, галоўная задача — дэмакратыя супраць камуністычнай наменклатуры, гэта Курапаты, гэта расстрэлы, усё, і народ нас падтрымаў. Другая ідэя была, гэта ідэя нацыянальнай незалежнасці, дэмакратыі, нацыянальнай незалежнасці. І такім чынам, выкарыстоўваючы гэту тактыку, маючы ў аснове фронта разумных людзей, мы скарысталі гэты момент антыкамунізму, а ён быў паўсюдна, і ў Прыбалтыцы, і ў Грузіі, на Украіне, усюды, усюды гэта бурліла. Выкарысталі гэты момант і дасягнулі незалежнасці. Так было паўсюдна, так і украінцы выкарыстоўвалі, так і ў Балтыі. Але ў Балтыі было лепей. Чаму? Іхная камуністычная вярхушка была нацыянальнай. У Беларусі самай антыбеларускай, самай паскуднай уладай гэта была менавіта беларуская наменклатура. Некаторыя пытанні мы павінны былі, мы нават ездзілі ў Маскву, каб супраць беларускіх мракабесаў выкарыстаць нейкія нацыянальныя інтарэсы. Даходзіла да гэтага. Вот тыя людзі, якія атручаны русіфікацыяй, якія зрабілі кар'еру на русіфікацыі, якія прынялі гэтую каланіяльную псіхалогію, яны страшнейшыя ворагі, чым самі ворагі. І вось тут была найбольшая барацьба у нас. Мушу яшчэ вам сказаць, што гэтая тактыка, яна апраўдала сябе. Вот і калі былі першыя выбары ў Вярхоўны Савет, 90-ы год, быў адкрыты эфір. Увесь беларускі народ глядзеў паседжанне парламента. Это для той час было незвычайна. Мы выкарысталі эту трыбуну, мы маглі адкрыта звяртацца праз тэлебачанне да ўсяго народа. Вот. Так вось, гэты момент вельмі істотны, што народ падтрымліваў Народны фронт у першую чаргу, што ён хоча вярнуць праўду аб Чарнобылі, вярнуць нашых вайскоўцаў, ён супраць наменклатуры, а потым ужо заадно успрынялася і незалежнасць, беларускай мовы і так далее. Это вельмі істотна, бо калі б было неяк по-другому, нічого б не атрымалася. Былі так званыя, потым узніклі арганізацыі, это там КГБ іх стварала, якія не стаялі на нацыянальных інтарэсах, не нацыянальнай ідэі, яны проста былі за агульную дэмакратыю. Нічога ў іх не атрымалася. Это, як правило, паразиты на теле нации. Як правило, это просто паразиты. І таких партій КГБ стварылася, ну, было шмат, яны вот за демократию. Вот. Вы чулі выказванне некаторых, что если мы поставим попереди белорусский язык, а демократию потом, значит, все, нас не будет. Вот такая психология. Так вот, я хотел показать, что якая была обстановка, чаму фронт стаў вядучай сілай, чаму меў падтрымку людзей, таму што ў фронце былі разумныя людзі, якія разбіраліся ў палітыцы, якія праводзілі правільную палітыку, выкарыстоўваючы тыя супярэчнасці, якія былі у камуністычнай наменклатуры. Потым, калі ўзнікла пытанне паміж Ельцыным і Гарбачовым, памятаеце, Ельцын выступіў за дэмакратыю, за перабудову, і масы людзей думалі, што так і ёсць, што будзе ў Расіі дэмакратыя. Ніхто ў фронце так не думаў. Мы цудоўна разумелі, у іх ідзе барацьба за ўладу. І мы падтрымлівалі Ельцына. Мы мелі кантакт з Ельцыным. Таму што Ельцын быў больш актыўны, Ельцын ставіў пытанне аб суверэнітэце, там спачатку РСФСР, дарэчы, можа, хто не ведае, спачатку Ельцын дамогся таго, што РСФСР аб'явіла 12 чэрвеня свае дэкларацыю аб незалежнасці. Гучыць камічна, але справа ішла аб уладзе. Ну, конечно, мы падтрымлівалі Ельцына. А Ельцын потым казаў: «Берите суверенитет, сколько хотите». Мы разумелі, што сёння скажа так, а заўтра будзе другое. Так вот, мы гэта выкарыстоўвалі. І асноўнае, што потым рабілася, што калі былі выбары ў Вярхоўны Савет, нам удалося правесці некалькі десяткаў нашых фронтаўцаў. Выбары былі вельмі цяжкія, таму што камуністы зрабілі такія рагаткі, праз якія прайсці было немагчыма. Проста немагчыма. Такія рагаткі былі, там спецыяльныя сходы рабілі, всё. Но нам удалося, там нас было 30 чалавек. І вось тут, і зноў я хачу растлумачыць этот феномен вот этой тридцатки. Это были люди палітычна адукаваныя, потым, па параўнанні з усім гэтым камуністычным Вярхоўным Саветам, мы усе стаялі на галаву інтэлектуальна вышэй за іх. Проста інтэлект наш, наша разуменне, яно было вышэйшае. Яны не маглі на нашым узроўні з намі спрачацца. Это одно. Другое. У нас была идея. И вот в Верховном Совете мы эту идею говорили во весь голос. Незалежная Беларусь. Демократия и незалежная Беларусь. Ужо на наступны месяц у нас была падрыхтавана дэкларацыя, у маі 90 мы яе зачыталі, аб незалежнасці Беларусі. Чаму я пра гэта кажу? Таму што сілу мае той, хто мае праўдзівую ідэю, за кім стаіць праўда, за кім моцная ідэя. І яны зубамі скрыпелі, яны гэта ненавідзелі. Яны не маглі з намі спрачацца. Калі яны пачыналі спрачацца, яны займаліся маніпуляцыямі, хлуснёй. Это слабая аргументация. Так вот, интеллект и моцная идеология, якую мы говорили открыто. Мы говорили открыто об этом. Другое. Это у нас атрымалася само собой. Вы разумелі, што мы знаходзімся ў Вярхоўным Савеце, дзе 90% людзі, якія будуць галасаваць супраць нашых прапаноў. І мы павінны перамагчы. Вот як перамагчы? Возьмите любой парламент зараз у Еўропе. І вот пры такой раскладцы гэта гіблая справа. А ў нас атрымалася. Прычыны. Ну, па-першае, дзве прычыны назваў. Інтэлект і ідэя. Другое. Вот гэты Вярхоўны Савет, які складаўся ў асноўным з наменклатуры, якраз гэта істотна, што яны былі ніжэй, ну, у сваіх паняццях, палітычных, інтэлектуальных, і ў іх не было лідара. Быў такі Яфрэм Сакалоў, першы сакратар ЦК, ну, недалёкі чалавек, і ён нічога не вырашаў. Яны былі рэакцыйныя, яны ненавідзелі ўсё беларускае, там, дэмакратыю, але іх не было канцэпцыі, акрамя палітыкі партыі. Гэты момант трэба ўлічыць. Чацвёртае. Для таго, каб іх перамагаць і атрымліваць іхнія галасы, мы праводзілі палітыку, якую для сябе называлі «чалавечы чыннік». У палітыцы так. Калі зневажаецца носьбіт нейкай ідэі, то вы ніколі не пераможаце. Ён будзе вашым асабістым ворагам. Гэта нельга рабіць. У Вярхоўным Савеце ў нас было прынята, і мы гэта можаце прасачыць, у нас тут ёсць кнігі з сесіі незалежнасці, там усё відаць. Да кожнага дэпутата мы звярталіся: «Паважаны дэпутат такі». Ні аднаго, ніколі, як бы востра не было, мы не павінны асабіста неяк падкалоць там, ці зняважыць, паказаць, што ён там дурачок. Нічога падобнага. Гэта катэгарычна нельга было. Да, агульны зварот быў: «Спадары дэпутаты». Наша задача была прымусіць іх нас паважаць. На індывідуальным узроўні, калі мы спатыкаліся ў фае, там, хадзілі ў сталовую, усё, мы гаварылі там пра рыбалку, пра нешта ўсё. Мы з імі гаварылі як з людзьмі, мы іх паважалі. І гэта быў прынцып. Інакш мы не пераможам. Ці былі зрывы? За ўсю гісторыю былі два зрывы. Калі аднаго дэпутата, вельмі рэакцыйнага, подлага, адзін наш дэпутат, ён яго не зневажыў, проста яго было прозвішча Качан, ён працытаваў, не павярнуў галавы, Качан, там, Маяковского. Вот устае камуніст і кажа: «Эх вы, образованный человек, как вы себя ведете, как это», ну, весь Верховный Совет. Что это означает в политике? Все, это крах, ён яго растоптал. І ён сам вінаваты. Что было? Я только так головой показал. Этот депутат подошел до этого Качана и публично попросил прабачэння. «Прабачце, я не хацеў, я вінаваты». Хто перамог? Той, хто папрасіў прабачэння. Вот той перамог. Усё стало на сваё месца. Гэта прынцыпова было. Мы не павінны былі мець асабістых ворагаў, бо ў палітыцы гэта труба. Усё. Наконт ідэі мы іх секлі, як капусту, шаблямі. Таму што ідэалагічна не маглі нам супрацьстаяць. Усё гэта іхняе там прапанова, там усё было для раскрытыкавана вельмі моцна. Але за гэтым не было знявагі асабіста нікога. Барацьба на ўзроўні ідэі. Гэта адзін момант. Другі. Мы павінны былі прымусіць сябе паважаць. І мы прымусілі, калі нашы дэпутаты незалежнасці выходзілі на трыбуну, заля сціхала. Яны ўсе нас слухалі. А калі прымусіць апанента слухаць, ён будзе што? Ён будзе думаць галавой. Хоць там адна извилина, але ён будзе ёй думаць. Калі ён вас ненавідзіць, і калі вы яго зняважылі, ён жыве чым? Эмоцыямі. Ён проста вас слухаць не хоча. Вы яму праціўны. Гэта была тактыка. Этычная тактыка нашай палітыкі. Потым, ніхто з нашых, я настойваў, каб усе пісалі выступы, каб не было экспромту. На жаль, былі экспромты, але людзі сабой валодалі. Нічога дрэннага не было, але вельмі важна, як было напісана. І вот быў такі, мы не павінны былі паказацца людзьмі, якіх можна не паважаць, якіх можна смяяцца. Прывяду прыклад. Адзін з вельмі такіх, ну, інтэлектуальных нашых дэпутатаў выступіў на трыбуне, непадрыхтаваны, і, ну, памыліўся. З яго пачалі смяяцца. Ну, сказаў не то, што глупасць, але неправільнае, што пачалі смяяцца. И вы знаете что? Калі вот такое пачалося, это уже як ярлык, он прилипает, еще одна памылка, и все, уже ничего не поправишь. Я подошел до этого депутата и попросил: «Прошу тебя, ляж на дно. Целый месяц, как не выходил за трибуну, как не брал ніякого голоса, а праз месяц падрыхтуй доклад, напиши и прочитай». Все было зроблена. Праз месяц все забылись, человек вышел, все. Мы кожного человека обороняли, как он не дошел бы, ну, до стану, что его не будут успевать. Наступны момент. Дэпутаты ў Верховном Совете при Советах мелі вялікую ўладу. Кожны дэпутат мог выклікаць міністра і сказаць: «Зрабі мне справаздачу аб сваёй рабоце за год», і ўсё. Катэгарычна было забаронена для выканаўчай улады паказваць сваю ўладу, неяк прынізіць іх, неяк паказаць іх катэгарычна. Это не можна было рабіць. Мы хацелі выканаўчую ўладу, каб яна была нашым прыхільнікам. І мы дасягнулі этого. І наступны момент. Вот тыя кантакты, тую атмасферу, якую мы зрабілі, ну, давала магчымасць сустрэцца з людзьмі і казаць: «Слухайце, ну, вот наш закон о грамадзянстве, ну, падтрымайце, вы знаете, что ну, вы же это, ну, хорошо, ну, хорошо. Ну, вы это, ну, я же не могу, мне же Кипыч кормов не даст». Это хозяин говорит. Мы кажам: Ну, скажешь, не разобрались». У нас были контакты, и мы брали их голосы. И большинство законов, які мы проводили, они голосовали. Часам не разбирались, а часам голосовали тому, что, ну, правильно говорят. Вот. Вот это тое, что для нас было вельмі важно и что приносило нам перамогу. Усе праекты законаў рабілі мы. Каля 40 законаў былі прынятыя па нашых праектах. Яны былі, конечно, папсаваныя камуністамі, але фактычна это былі нашы і аб рэлігіі, і аб міліцыі, і грамадзянства, і армія. Это ўсё рабіў Народны фронт, наша фракцыя в Верховном Совете. Мы іх прымушалі працаваць, яны пісалі свае там праекты. Ну, у дыскусіях яны слаба выглядалі перад намі. Вот что это означало. И тут как вы будете глядзець нарэзкі з відэа, калі выганяюць Малафеева. Это была вельмі вострая сітуацыя. Ніхто не даткнуўся да яго. Усе соседи вокруг нас по сённяшні дзень, яны працуюць кулакамі ў парламенце. Можете паглядзець РСФСР, там, в Австралии, там, нават англійскі парламент. У нас это не было. Как только это было, ну, концы, все, згублены быў кантакт. Я рассказываю той прыклад, калі было галасаванне за сцяг, і калі нам не хапала там некалькі галасоў. І калі я падышоў да ветэрана камуніста, узяў яго за руку і кажу: «Михаил Дмитриевич, проголосуйте за сцяг. Мы ж беларусы». А что? И проголосовал. Вот гэтыя моменты вы слухаеце і заўважаеце. Появился политик, вельмі арыгінальны зараз у свеце. Дональд Трамп. Вы паглядзіце, як яго робяць дурака, як што толькі на него не грызуць. Это вельмі разумны палітык. І ён выкарыстоўвае, і ён ніколі, калі выступае, ніколі не скажа: «Ой, ну, это был неумный, это нехорошая политика у Байдена, если б я был», ну, я яго не зневажаю. Вы глядзіце за яго лексікай. Это падрыхтованы палітык, я яго 16 года гляджу, як ён выступаў, як ён всё. Вот, так вот, гэта ў палітыцы, вот гэты чыннік этычны, ён вельмі важны. І гэта яшчэ ведалі старажытныя рымляне. І калі яны ехалі да варвараў, яны ім везлі падарункі і гаварылі, якія яны хорошыя, якія разумныя, всё, як яны, рымляне, іх любяць, на заўтра прыходзілі і ўсіх секлі мечамі. На гэтым канчалася. Вот, выбачайце, я трошкі, ну, я вымушаны быў растлумачыць эту сітуацыю, каб проста было зразумела, чаму мы перамаглі 25 жніўня. Дапамог путч. Рыхтаваўся Гароўскі працэс, хацелі там новы Савецкі Саюз прывесці, Гарбачоў, Ельцын быў супраць. Третья сила была такі Лигачев, это самые такие, ну, бетонные коммунисты. Вот, и яны не хотели этого, не хотели давать магчымасці Горбачеву и организовали путч. 19-го ён узнік, 3 дні пратрымаўся. І вось на глебе этого путча пачало всё валиться в Советском Союзе. Потому что номенклатура засвяцілася и в Москве, и в других краінах, у тым ліку наши беларускія так званыя. А Малафеев был такі секретарь ЦК, и он публично выказал падтрымку путчистам ГКЧП. Остальные рыхтаваліся пазней, але не паспелі, бо путч проваліўся. Але калі мы ў Верховном Совете з імі спатыкаліся, то некаторыя нам казалі: «Ну, ребята, мы вас пух-пух». Это не жарцік, яны зрабілі нам пух-пух. Можно не сомневаться в этом. Так вот, калі путч проваліўся, вот эти люди, якія гаварылі «пух-пух», і якія падтрымалі, фактычна, ну, верхушка ж падтрымала ГКЧП, яны былі ў трансе, не ведалі, што будзе, таму што там да ўлады прыйшоў Ельцын. Галоўны вораг вот гэтай усей номенклатуры. А мы падтрымлівалі Ельцына. У час путча мы мелі тэлефонны кантакт з Ельцыным. І яны былі ў трансе. І нам трэба было вельмі хутка сабраць сесію Верховного Совета, бо страх праходзіць 2, 3, 4, ну, 5 дзён, всё, страх пройдзе. Вы павінны былі скарыстаць гэты момант. Не рассказываю падрабязнасці, нам удалося сабраць сесію. Мы працавалі дзень і ноч, мы падрыхтавалі каля 20 законаў, падрыхтавалі тактыку, як сябе будзем паводзіць, якія законы. І вот тактыка была такая, што мы ўваходзім у залю з бел-чырвона-белым сцягам. Яго ж тады не было, яшчэ было забаронена. Мы ўваходзім у залю, і задача была такая. Яны ўсе напалоханы, яны не знаюць, што рабіць, што будзе. Гэтыя ж пазнякі, яны ж з Ельцыным. Что делать? И вот мы уходим в зале, и вот так сидят, голову опустивши от страху. И задача была такая: зламаць іхную волю. Першым чынам павінен быць наступ, рэзкія крыкі, пагрозы. Каб яны задрыжэлі, каб яны перасталі думаць, калі яны пачнуць баяцца, эмоцыі, яны не могуць думаць. Это кожны чалавек. І трэба, у габрэяў это называется гевалт. Вот, калі хто ведае, что это такое. Так вот, мы им устроили гевалт. Убачыце на экране это все. Уваходзім у залю са сцягам, сцяг адразу туды і адразу на іх. Такие, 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 такие. Все, яны сядзелі і дрыжэлі. Потым наша задача была зняць Дземянцея. Дземянцей — это старшина Верховного Совета, які падтрымаў путч. Это першае, што. Вельмі важна не пайсці ў бок. Яны таксама тактыку ведалі. Яны пачыналі, вот, скажем, сцяг мы панеслі, яны ставяць пытанне аб галасаванні, пачынаюць абмяркоўваць сцяг. Я говорю: «Прыняць сцяг, всё, аб сцягу не говорим. Наша задача — зняць Кебіча». І не Кебіча, а Дземянцея. Кебіч таксама падтрымліваў, але ён потым перамярнуўся на наш бок. І на працягу цэлага дня ішла эта барацьба. Некалькі тысяч, можа, десяткаў стаяла людзей. Мы вывелі туды трансляцыю. Усе людзі на плошчы чулі, што робіцца в Верховном Совете. Мы арганізавалі дружыну. Фронт была дружына, 1000 чалавек. Задача была такая, каб, калі камуністы будуць ісці там на абед ці выходзіць, каб ніхто да іх не дакрануўся. Ні в якім разе, каб ніякі правакатар не пачаў. Чаму так трэба было? Таму што мы іх сабралі на сесію напалоханых, і мы павінны аб'явіць незалежнасць. Калі іх пачнуць біць, яны разбягуцца. І мы нічога не зробім. У нас адзін механізм – гэта Вярхоўны Савет. Мы павінны прыняць незалежнасць іхнімі галасамі. Таму была, што бачыце на экране, была арганізаваная дружына, яны не дапускалі, каб гэтых камуністаў білі. Праўда, на іх плявалі, там, крычалі, ну, даже не білі. Ну і вот. Другое, арганізаваць Нацыянальную гвардыю. Нацыянальная гвардыя ў канцы ўжо 25 была 1000 чалавек. Ну, арганізавана. Першы дзень 300 чалавек. На наш бок адразу, пасля таго гвалту, перамахнулася некалькі камуністаў. Генерал, герой Советского Союза Коваленок, космонавт, выступил, сказал: «Оппозиция». Он себе адразу. Потым яшчэ некалькі там камуністаў, і вельмі так, ну, нас падтрымлівалі. Я чулі, што куды дзьме вецер. І ішла барацьба, тут, можа быць, на экране такога няма, але было так, те же самые коммунисты, когда, если вы это не сделаете, так помните, у нас на площади уже 300 человек Национальной гвардии, вас здесь разнесут на части. Вот што яны адзін аднаму ўжо пачалі гаварыць. Вот гэта ўсё працягваць гэту гвалту. Потым мы дамагліся, што чалавек ад плошчы выступіў у Вярхоўным Савеце, ад прафсаюза незалежнага. Далі яму трыбуну, ён выступіў. Я расказваю падрабязна, як можна было перамагчы. Ну і толькі ў канцы самым, вельмі, бо найбольш у нас аказалася, што найбольш супраць незалежнасці быў Шушкевіч, а ён вёў сесію, вельмі было цяжка. Дземянцей быў зняты. Гэта быў паварот. Старшыня Вярхоўнага Савета падтрымаў ГКЧП, мы дамагліся яго зняць. І ён пайшоў у адстаўку. Наступнае пытанне было забараніць КПСС. І вось тут на трыбуну пайшоў першы сакратар ЦК КПБ Малафееў. Ён быў дэпутатам Вярхоўнага Савета СССР. У нас ён не быў дэпутатам, не меў права выступаць. Вы не помните Советский Союз, не уяўляеце, что это такое. Это абсалютная ўлада. Вот этот першы сакратар ЦК – гэта абсалютная ўлада. І ён сабе што, Бог. І вот ён ідзе, вот так вот махнуў рукой, ідзе выступаць за трыбуну. Увесь фронт, усе там, яго не пусцілі, яму не далі выступіць. Некалькі мінут ішла перапалка. Тут будуць кадры. І я казаў, што ніхто не даткнуўся. Гэта нельзя было. Уся зала, усе сталі на ногі. Гэта вот адна іскра, і мы сапсавалі ўсё. Таму што калі пачалася звалка, усё, яны раз'ехаліся, мы не мелі незалежнасці. Ніхто не даткнуўся. І яго выправілі. І ён пайшоў, апусціўшы галаву. Што гэта азначала для камуністаў? Што ўсё, у іх няма лідара, ён здаўся, ён здох, яго выгналі. Яны разгубіліся. Но гэта важнейшы быў момант. Пасля гэтага зрабілі перамыны, гэтыя камуністы сабраліся там у прызбе, вырашалі, што рабіць. І калі яны прыйшлі, падбег там да мяне, і: «Ради бога, вы сами не делайте, мы уже договорились, мы это». А что вы договорились? Даць слова Малафееву. І ён усё скажа, што трэба. Акей, мы згадзіліся, давайце яму слова. І ён кажа, што, товарищи, такие вот дела, наша партия, мы должны выйти из КПСС. Значыць, яны ўжо ад Расіі адыходзяць, яны ўжо выходзяць з КПСС. А тут выявілася, што гэта кампартыя нават не мае рэгістрацыі ў Міністэрстве юстыцыі. Таму што ім чакаць было ўлады, яны гэта не зрабілі фармальна. І паўстала пытанне, мы, маючы гэтыя дакументы, не аб тым, што вы выйдзеце, а аб тым, каб закрыць, забараніць гэту партыю. Пачалася дыскусія, і самі камуністы пачалі дыскутаваць. І ўрэшце рэшт была прапанавана часова прыпыніць. А што часова, то вечна. Часова прыпыніць. І вот часова была прыпынена КПСС, на да сённяшняга дня часова прыпынена. Гэта фармулёўка, якая паказвала вам кранты. Но тым не менш, вот гэта было зроблена. І яны, гэтыя камуністы, у страху ўжо ж не Малафеева, нічога, яны паднялі ручкі. Чаму яны паднялі ручкі? Таму што яны ўсе баяліся адказнасці, бо Ельцын кіруе. Вот яны ад Ельцына адышлі, а тут яны ўжо. Вот вам феномен. Рукамі камуністаў забаранілі камуністычную партыю. А заодно і камсамол. І ўсё было зафіксавана, і ўсё легітымна, і ўсё законна. І ў апошні час вот эти два моменты прайшлі, вельмі істотныя. Бо пасля таго, як раздушылі камуністаў, это ўжо была справа тэхнікі. Адразу, як раздушылі камуністаў, я даваў на Фэйсбуку здымак, дзе мы з Кебічам там размаўляем. Кебіч падышоў да нас, ну і засведчыў, што ён з намі. Нават паперу нейкую падрыхтаваў, маёмасці, усё. А Кебіч — старшыня Савета Министров. Он важная фигура была для номенклатуры. І ён выступіў, і выступіў за незалежнасць таксама. І пачалася, эти люди, вот, пачалася вялікая дыскусія. Найбольш да самага канца. Вот у гэтай кніжцы «Сесія незалежнасці». Это стенограмма сесіі, і тут ёсць артыкулы напісаныя. І як паводзіўся Шушкевіч, хто не мае, можаце купіць, пачытайце. Да самага канца быў супраць незалежнасці. Ён падтрымліваў Гарбачова. Шушкевіч, ён не быў наменклатура, ён чалавек інтэлігентны, ён абсалютна не лідар. Яго ніякіх лідарскіх якасцяў не было. Ён падладжваўся пад Кебіча, падладжваўся пад Гарбачова. І ён не разумеў, што адбываецца. Ён увесь час думаў, што новаагароўскае пагадненне прадоўжыцца і будзе новы Савецкі Саюз. І вот найбольшая перашкода была — это пазіцыя Шушкевіча. І ўрэшце рэшт, дайшлі да галасавання. Пасля многіх дыскусій, там десяткі чалавек выступілі па справе Дзень незалежнасці. Что это было такое? Значит, камуністы баяліся адказнасці. Калі яны застаюцца ў Савецкім Саюзе, то у іх Ельцын можа іх пасадзіць. Яны не ведалі, што рабіць. А мы ім прапаноўвалі незалежнасць. Значыць, вы адыходзіце ад Ельцына, ад Расіі. І вот калі паставілі на галасаванне, я адчуў, што нас не будзе, мы можам не набраць 2/3 галасоў, ну, разброд абсалютны. І тады, ну, апошнюю секунду я папрасіў слова і выступіў такім чынам, фактычна супраць Ельцына, што Ельцын дэмакрат, это такі ж імперыяліст, і кончыцца это тым самым. І калі мы тут не аб'явім незалежнасць Беларусі, то будзе дрэнна, спадары камуністы, вам і нам, усей нацыі будзе дрэнна. У нас это былі вот на нейкі кароткі час агульныя інтарэсы. І гэта было скарыстана. І яны это зразумелі. І пачалі выступаць, што так, трэба. І вот той чалавек, такі жабрак, ён старшыня гаркама Ваўкавыска, які казаў, што мы вас у пух. Ён выступіў па-беларуску, сказаў, трэба падтрымаць гэта, гэта сапраўды, іначай мы будзем северо-западным краем і так далей. І адбылося галасаванне по 20 гадзін 12 хвілін 25 сакавіка. Аднагалосна. Толькі 9 чалавек не галасавалі, у тым ліку Лукашэнка, не галасавалі. А ніхто не ўстрымаўся і ніхто не быў супраць. Гэта, палякі кажуць, druzgocąca перамога была. І вот гэты час, што ён даў? Ён даў, што у першы ж год 70% беларускай школы тут же былі адчынены беларускія школы. Многія ж не памятаюць, на радыё, на тэлебачанні, па радыё ідзе рэпартаж, вы бяруць інтэрв'ю, гавораць па-руску. Тут жа робіцца синхронны беларускі пераклад. Тут жа это рабілася на беларускім тэлебачанні, камуністы засталіся пры ўладзе. І калі б не вмешалася Масква, потому что там Масква вмешалася тады, то мы б не мелі тых праблем, якія маем цяпер. Але тады, 25 жніўня, авангард Народнага фронта аказаўся на высокай, на гістарычнай вышыні, і гэты некалькі дзён, гэты момант скарыстаў для будучыні нашай нацыі. Мы жывём і цяпер гэтай будучыняй. Мы маем дзяржаву, што б там дзе не было. Дзяржава наша ёсць. І задача, каб яе не знішчылі. І ніхто не могуць яе знішчыць. Эта дзяржава дае нам перспектыву. І вот таму гэтае свята 25 жніўня, оно найвялікшае для нас. І заўважце, і лукашысты супраць гэтага, і другасныя рускамірцы, все эти газпромаўцы, все, они нам не упоминаются, як быццам этого не было, як быццам не было фронта. А чаму? Задайцеся пытаннем. Это важнейшее, что адбылося ў нашай нацыі ў 20 стагоддзі. Мы існуем, таму што ёсць Рэспубліка Беларусь, таму што мы тады гэта зрабілі. Заканадаўства гэта ўвесь час Лукашенко так все, яно ёсць. Вот які гэта дзень. Я, конечно, я перабраў рэгламент, я разумею, вось, але у мяне была магчымасць расказаць тое, чаго я ніколі не расказваў. А тым, чаму мы выйгралі у Савеце, дзе іх было 90%, а нас была меншыня, і мы выйгралі. Можна ўсё, калі ёсць ідэя і калі хочаш змагацца. Як пісаў Караткевіч, і адзін можа. У любых умовах трэба змагацца за свой народ, за праўду, за бацькаўшчыну. Колькі б не было ворагаў, хоць іх цьма, пераможам мы. І гісторыя гэта паказвае. І я хачу, каб прысутныя гэта разумелі. Не бойцеся, нічога не трэба баяцца. Пераможам усё. І Пуціна, і Лукашэнку, і всю іхную эту палітыку так званую. Яны кончаныя. Нам толькі это змагацца і выцерпець, і быць моцныя духам. Гісторыя нам это пакажа. Ад Каліноўскага і да дэпутатаў незалежнасці. Вот тут вот дэпутаты незалежнасці. Вот гэта вот все чалавек, яны тут апісаны, тут іх біяграфіі, іх дзеянні. Вот тут у гэтай кніжцы, это самвыдаць 74 года. Вот тут описано все, вот наша идеология, тое, што ёсць сёння. Мы тады ў 74 годзе ўсё гэта разумелі, пра што я вам тут кажу. І гэтыя людзі, якія пісалі это самавыдаць, былі ў аснове фронта. Пачытайце, 74 год. Песня незалежнасці, ну это я ўжо паказваў, таксама это написано. Тут ёсць яшчэ развагі з тых часоў, калі это дакументы паказаны. І таксама праграма «Вольная Беларусь». Это тая праграма, якая, это дэпутаты незалежнасці в асноўным пісалі, якая на аснове нашай канстытуцыі, заканадаўства, якая будзе краіна пасля Лукашэнкі. Вот тут написано. Таму хто цікавіцца, калі ласка, можна будзе іх там набыць вот у тым пакойчыку. А я прашу прабачэння за доўгі спіч. Вот, але я лічыў патрэбным выгаварыцца перад вами, сказаць. Вот, бо гэта, ну, не было, калі не было каму сказаць, а пісаць просто няма часу ўсё апісваць. Так што жыве Беларусь і будзе жыць, будучыня будзе за намі. Дзякую вам за Дякую. А зараз запрашаю да выступу доктара паліталагічных навук, сябра Вольнай Беларусі Паўла Гусава. Калі ласка, Павел. Дзякую. Пасля такога пламеннага выступу Залма Станіслававіча няма што дадаць. Ну, я, на жаль, быў сведкам тых падзей, толькі як школьнік, мне было 16 год, і я памятаю, бацька мне тады 19 жніўня 91 году: «Будзе, — кажа, — у савецкім, у Маскве пераварот». Для мяне гэтыя словы тады яшчэ не мелі ніякага значэння, бо ў школах не вучылі таму, што трэба было ведаць. Савецкія школы, яшчэ крыху да гэтага вярнуся. Памятаю з 91 году толькі Лебедзінае возера, хіба пресловутая панарама і твор, які будзе яшчэ доўгія-доўгія часы у культуры палітычнай грамадства постсавецкага існаваць. Я спадзяюся, мы яшчэ раз пабачым гэтае Лебедзінае возера, калі нешта падобнае здарыцца у Расіі. На што б хацелася б звярнуць увагу? Перш за ўсё на тое, што, конечно, ў савецкія часы выціралася не тое, што памяць пра незалежнасць, ці пра Беларусь, а ўвогуле стваралася новая ідэнтычнасць. Тады была ўведзена фармулёўка яшчэ ў 70-е гады «Homo sovieticus», чалавек савецкі, гэта прыдумка Брэжнева, брэжнеўскай эпохі. І якраз, на жаль, на нашым грамадстве гэта адбілася больш за ўсяго. Я лічу, што ў пэўным сэнсе гэты эксперымент стварэння савецкага чалавека вельмі моцна практыкаваўся і вельмі моцна уводзіўся ў свядомасць менавіта беларускага грамадства. Чаму і наменклатура была супраць незалежнасці і чаму немалая частка беларусаў таксама не разумела, што адбываецца, не разумела сэнсу тых падзей, якія адбываліся ў 91 годзе. І, на жаль, вельмі моцна гэтыя працэсы адбываліся на ўсходзе Беларусі. Я нарадзіўся і ўсё жыццё пражыў у Магілёве. Хаця гэта горад з вялікай гістарычнай славай, з вялікай гістарычнай мінуўшчынай, неаднакротна знішчаўся маскалямі, перш за ўсё Петром Першым, а потым яшчэ і у часы Другой сусветнай вайны і пасля Другой сусветнай вайны амаль уся архітэктурная гістарычная памяць была сцерта, у тым ліку і ратуша, якую адбудавалі толькі ўжо ў 2000-х годах. Таму на маіх вачах вось разбурэнне гісторыі адбывалася, я сам таксама у пэўным сэнсе адчуў гэта разбурэнне. Напэўна, тыя, хто нарадзіўся ў Савецкім Саюзе ў 70-е гады, памятаюць кніжку пра гісторыю Беларусі, яна называлася «История БССР», такая была жоўтай, ніводнага слова па-беларуску, пра Беларусь і Беларусь у гэтым падручніку пачыналася толькі з 17 года, пасля Кастрычніцкай рэвалюцыі. Ніякіх узгадак пра мінуўшчыну, пра Вялікае Княства Літоўскае, пра Рэч Паспалітую нічога не было. Адзіныя кропкавыя моманты пра незалежнасць узгадваліся у кантэксце паўстання Кастуся Каліноўскага супраць царскага рэжыму і нават цытаваліся ягоныя фразы ад часу да часу, што толькі тады ты, народзе мой, зажывеш вольна, калі маскаля над табой не будзе. Але адразу ў гэтых падручніках у прыпісцы там у спасылках надавалася, што Кастусь Каліноўскі не меў на увазе рускі братэрскі народ, бо ён таксама змагаўся за вольнасць рускага братэрскага народа, а малася на увазе самаўладдзе, вось гэтыя памешчыкі, але ён ніколі не быў супраць Расіі. Вось такія маніпуляцыі адбываліся з гісторыяй, і што больш таго, ну, у савецкія часы, у савецкай навуцы і перш за ўсё адукацыі пра гісторыю Беларусі на працягу ўсіх гадоў нічога не гаварылася. Была гісторыя народаў СССР. І там у кантэксце гісторыі народаў СССР былі некалькі толькі старонак пра гісторыю Беларусі, гісторыю казахаў, там гісторыю грузін. Пра гісторыю Беларусі казалася толькі тое, што з часоў сярэднявечча і да 1772 году Беларусь знаходзілася пад акупацыяй літоўска-польскай вось гэтай чужынскай цывілізацыі, толькі вось брацкі рускі народ вызваліў беларускі народ у 1772 годзе. Гэта я кажу, каб было зразумела, як канструавалася наша свядомасць, у якіх умовах моладзь, вось, маё пакаленне, сустракала незалежнасць. Калі яна была сканструавана вось менавіта ў кантэксце прарасійскасці, нават мысленне было наше не беларускае, а рускае. Бо мы лічыліся, я нават памятаю, што доўгі час не мог зразумець, чаму ж мы беларусы, чаму ж мы не рускія. І вось так яна, гэтая свядомасць, яна не тое што сціралася, яна, ну, будавалася аднова. І у гэтых умовах выбудаваць незалежнасць, аднавіць незалежнасць было, ну, фантастычным падзеяй. І ў 90-е гады я вельмі добра памятаю, калі я пачаў адчуваць, што такое незалежнасць. На ўзроўні такога падлетка, маладзёна, гэта як атрымаць уласную кватэру. Гэта «Як жыць ва ўласным доме». Вось на такім, ну, узроўні простым для мяне гэта быў нейкі цуд, і я з усім шчырым сэрцам і душою успрыняў вось гэтыя падзеі 90-х гадоў і пачаў размаўляць ўжо тады па-беларускі, хаця было вельмі цяжка, бо па сутнасці атачэнне па-беларускі не размаўляў. У нас у школе беларуская мова і літаратура выкладалася хіба адна гадзіна беларускай мовы, адна гадзіна беларускай літаратуры як замежная мова, столькі, колькі ангельская мова выкладалася. Нават ангельская мова была 2 гадзіны у тыдзень, а беларуская мова вось на ўзроўні замежнай мовы. І мы вельмі зайздросцілі тым дзецям вайсковых, якія прыязджалі, якіх пазбаўлялі, ну, не пазбаўлялі, а мелі права не вывучаць беларускую мову, бо яны там не нарадзіліся ў Беларусі. І вось разам з адбудаваннем незалежнасці фарміравалася і моя свядомасць незалежніцкая, але гэта быў вельмі, вельмі цяжкія пачаткі. Якраз у перыяд незалежнасці я паступіў у Магілёўскі дзяржаўны універсітэт імя Аркадзія Куляшова, які, дарэчы, быў таксама вельмі прарасійска арыентаваным камуністам, і універсітэт, які скончыў Лукашэнка, зараз там музей Лукашэнка, і загадчыкам гэтага музея быў вядомы Марзалюк. Хаця якраз Ігар Марзалюк быў адзін з тых не колькасных людзей, які у часы студэнцтва і нават пасля ўжо, калі перабраўся ў Менск, выступаў за незалежнасць. Ён адзін з тых, хто прасоўваў ідэю вось беларускасці Вялікага Княства Літоўскага, праводзілі, я разам з ім праводзіў раскопкі на Магілёўскім замчышчы, і ён выступаў супраць так званай ідэі заходняга русізму. А асноўным прапагатарам ідэі заходняга русізму быў Якаў Трашчанок, які навучаў таксама Лукашэнка, і Лукашэнка ўвесь час яго ўзгадваў, хаця сам Трашчанок быў вельмі, вельмі кепскага меркавання адносна Лукашэнка. Агульна, вось я памятаю, як адбывалася трансфармацыя наменклатуры, прафесуры Магілёўскага універсітэта, яны выступалі ўсе за незалежнасць, крытыкавалі Лукашэнка, што ён увогуле калхознік, вельмі кепска вучыўся, але калі ён стаў прэзідэнтам, яны адразу сталі яго насіць на руках. То есть так адбывалася трансфармацыя. І Марсель Марзалюк быў тады такім прыкладам авангарда нацыянальнага ў межах Магілёўскага універсітэта. Другім БНФаўцам лічылі мяне, нават на раскладзе такіх папяровых заўсёды пісалі там «мусор БНФ». Хаця мне так і не ўдалося, пакуль я быў студэнтам, уступіць у партыю Беларускага народнага фронту. І для чаго давяла вось гэтая інжынерія сацыяльная савецкая, яна вельмі была добрая, што падчас выбараў 94 году на потоке 100 чалавек на выбары пайшло, ну, хіба адсоткаў 30, бо на першыя прэзідэнцкія выбары, і большасць галасавала за Лукашэнка. Большасць галасавала за Лукашэнка, хаця я намагаўся сваіх аднагрупнікаў пераканаць у тым, што, ну, вы ж зразумееце, чым гэта скончыцца. Не, людзі гэтага не хацелі ведаць, не хацелі разумець. І 94 год, праблема была ў тым, што ўвогуле моладзь не цікавілася палітыкай. Яна была па-за палітыкай, магчыма, часова гэта была прычына ў гэтым была звязана з цяжкім эканамічным станам, і людзі не разумелі, навошта гэта незалежнасць. І вось гэтую канструкцыю, гэта незалежнасць нам нічога не дала, беларусы супраць незалежнасці, вельмі актыўна пачалі выкарыстоўваць ужо ў 90-е гады. У 90-е гады ўзнік такі інстытут, Нацыянальны інстытут сацыяльна-эканамічных, НІСЭК называўся. Так? І 95-96 год, нядаўна я знайшоў такую выкладку, том вялікі ўсіх даследаванняў. Напярэдадні выбараў 95-96 году яны, не выбараў, а рэферэндуму, праводзяць нібы апытанне і выдаюць, што беларусы супраць незалежнасці, яны хочуць жыць разам з Расіяй, і ў колькасных адсотках гэта раўнялася 72%. І па сутнасці вось гэтае праграмаванне, яно працягвалася на працягу усіх гэтых гісторый незалежнасці, то бок замест таго, каб інтэлектуалы беларускія, ну, альбо грамадзяне Беларусі, якія лічылі сябе інтэлектуаламі, будавалі нацыянальную свядомасць, яны яе разбуралі. Адбывалася дэканструкцыя нават таго, што прынесла незалежнасць у 90-е гады. Яна адбывалася на працягу, нават у 2014 годзе былі таксама ў межах беларускіх даследчыцкіх цэнтраў праводзіліся апытанні, якія казалі, што 74% беларусаў падтрымлівае анексію Крыма Расіяй. Што фактычна большасць беларусаў падтрымлівае тое, што робіць Расія ва Украіне. Замест таго, каб змагацца і прасоўваць нейкія іншыя наратывы і будаваць незалежніцкую свядомасць. І што назіралася у кантэксце падзеяў пасля 94 году, гэта тое, што не склалася моцнай нацыянальнай незалежніцкай эліты, якая узмацняла вось гэтыя канструкцыі незалежнасці. Чаму Лукашэнка і утрымліваўся все гэтыя гады пры ўладзе і утрымліваецца зараз? Дарэчы, гэтыя лічбы потым у 2020 годзе раптоўна апублікавала Вышэйшая школа эканомікі расійская ў Маскве, дзе напісалі перад галасаваннем 2020 году, што большасць беларусаў падтрымлівае сціслую інтэграцыю з Расіяй, гэта каля 80%. Для чаго гэта было зроблена? І гэтыя наратывы, яны вельмі моцна прасоўваліся 2 месяцы перад выбарамі. І, дарэчы, адразу ж у ліпені Акадэмія навук Беларусі праводзіць сваё апытанне насуперак таму, што было апублікаванае вось гэтай Вышэйшай школы эканомікі расійскай, што 70% падтрымліваюць незалежнасць Беларусі. І гэта фактычна рабілася дзеля таго, каб падрыхтаваць пэўную глебу, калі ў Беларусі пачнуцца нейкія працэсы, нейкія падзеі, выкарыстаць, як гэта было выкарыстана ва Украіне ў 2014 годзе і потым ужо ў 2022 годзе, што беларусы хацяць быць з Расіяй, а тут нехта выступае супраць Расіі, там давайте мы дапаможам беларусам спалучыцца з нашым рускім брацкім народам. І вось паглядзіце, як зараз гэтыя ж самыя працэсы ўзмоцніліся. Беларусь, на жаль, зараз адчувае на сябе працэс вось такой дэканструкцыі незалежнасці і гістарычнай памяці, у тым ліку ў межах школы, у межах адукацыі, дзе па сутнасці працягваецца даволі моцная русіфікацыя. І тут вялікая місія аднаўлення незалежнасці кладзецца, канешне, на дыяспору, якая з'яўляецца ну, на сённяшні дзень, мне падаецца, найбольшай прадстаўнічай культурнай і палітычнай сілай Беларусі. Незалежна ад таго, як будуць разгортвацца працэсы, канешне, страціць, я думаю, незалежнасці фармальна мы не страцім, хаця Расія будзе намагацца дэканструяваць максімальна Беларусь. Але самае важнае, што ёсць тое ядро, якое ўсё ж такі выхавалася у незалежнай краіне, у незалежнай прасторы гістарычнай, інфармацыйнай. І я думаю, што мы з вами яшчэ будзем сведкамі, не толькі сведкамі, а удзельнікамі аднаўлення і адбудавання беларускай рэальнай незалежнасці, культурнай, палітычнай, грамадскай і гістарычнай. Таму я у гэты дзень шчыра нам усім гэтага жадаю, каб наш шлях не быў марны і каб мы ўсе вярнуліся ў Беларусь і ўсе разам будавалі нашу будучыню. Дзякую, і жыве Беларусь! Сябры, вы пэўна ведаеце, як у тыя часы, ў 90-х, супраць нацыянальных сілаў і асабіста супраць персоны Зянона Пазняка працавала прапаганда. Месцамі гэта было даволі эпічна. Паведамленне пра прапаганду ў 90-х з аналізам і параўнаннем сучаснай прапаганды супраць нацыянальных сілаў падрыхтавала сяброўка «Вольнай Беларусі», медыаэксперт Наталля Крывашэй. Паслухаем Наталлю, будзь ласка. Мы адзначаем Дзень незалежнасці як дату, якая сімвалізуе права беларускага народу быць гаспадаром, сваю мову, сваю будучыню. Але незалежнасць — гэта не толькі сцяг і гімн, не толькі дзяржаўныя атрыбуты. Гэта перадусім свядомасць грамадства. А свядомасць грамадства фармуецца праз інфармацыйную прастору. Таму гаварыць пра СМІ ў Дзень незалежнасці — гэта гаварыць пра тое, як захоўваецца альбо разбураецца незалежнасць у галавах людзей. Калі СМІ працуюць паводле стандартаў журналістыкі, яны ствараюць умовы для плюралізму, дыскусій і адказнага выбару. Гэта і ёсць падмурак незалежнай краіны. Калі ж СМІ займаюцца прапагандай, незалежна ад таго, ці гэта дзяржаўная прапаганда, ці не дзяржаўная, яны ператвараюцца ў інструмент маніпуляцыі і падпарадкавання і, а значыць, у зброю супраць незалежнасці. Менавіта таму, адзначаючы сёння Дзень незалежнасці, мы не можам абмінуць тэму СМІ і прапаганды, бо незалежнасць пачынаецца з таго, што чалавек мае права чуць розныя погляды, самастойна думаць і выбіраць, а не быць аб'ектам маніпуляцый. Калі ж казаць пра прапаганду, то прапаганда — гэта спосаб уздзеяння на грамадства. Калі інфармацыя падаецца не для таго, каб даць поўную і дакладную карціну падзеяў, а каб выклікаць патрэбныя пачуцці і настрой. Яна дзейнічае перадусім на эмоцыі, а не на розум. У адрозненні ад навуковага даследавання ці судовай экспертызе, прапагандзе не патрэбны дакладныя доказы. Яна працуе праз паўтарэнне, праз яркія вобразы, праз падкрэсліванне страху альбо, наадварот, праз перавагі. Калі чалавек чуе адно і тое ж сцвярджэнне шмат разоў з розных крыніц, яно пачынаецца ўспрымацца як ісціна, нават калі няма ніякіх фактаў на карысць гэтага. У канцы 80-х і пачатку 90-х у Беларусі менавіта такія механізмы былі запущеныя супраць нацыянальнай пазіцыі, а перадусім супраць Беларускага народнага фронту і яго лідара Зянона Станіслававіча Пазняка. Само з'яўленне БНФ стала выклікам для савецкай сістэмы. Упершыню гучна загаварылі пра Курапаты, пра праўду пра сталінскія рэпрэсіі, пра Чарнобыль, пра неабходнасць незалежнасці і важнасць беларускай мовы. Для ўлады гэта была пагроза. І супраць яе ж адразу запрацавала прапагандысцкая машына. Дзяржаўныя газеты і тэлебачанне малявалі Пазняка, яго паплечнікаў у першую чаргу як фашыстаў, паліцаяў, сыноў здраднікаў. Бел-чырвона-белы сцяг, які ўспрымаўся ў апазіцыі як сімвал адраджэння, афіцыйная прэса абвясціла фашыстам. У артыкулах і сюжэтах паўтараліся словы, што пад гэтым сцягам нібыта расстрэльвалі габрэяў. Гэта тэхніка, тыповая прапаганда праз асацыяцыю. Калі трэба стварыць адмоўны вобраз, яго пашыраюць да ўжо вядомага і вельмі эмацыйнага вобразу, у дадзеным выпадку да жахаў вайны і нацызму. Іншы прыём — стварэнне вобразу пагрозы БНФ. БНФ паказвалі як сілу, што вядзе краіну да хаосу, да вайны, да голаду. Калі Літва абвясціла незалежнасць, у беларускіх газетах і эфірах з'явіліся сцвярджэнні: «Хочаце, каб у нас было як у Прыбалтыкі? Разруха і кроў? Вось да гэтага вядзе фронт». У масавай свядомасці фарміраваўся проста ланцужок. Незалежнасць — гэта вайна, апазіцыя — гэта небяспека. Не менш актыўна прапаганда гуляла на моўным пытанні. Тым, хто гаварыў па-расейску, СМІ нібыта падказвалі баяцца, маўляў, апазіцыя хоча забараніць расейскую мову, прымусіць усіх размаўляць па-беларуску. Гэта, канешне ж, выклікала трывогу і адчуванне небяспекі асабістага жыцця. Зноў жа, не было патрэбна ніякіх дакументаў ці праграмных пунктаў. Дастаткова было паўтараць гэтыя абвінавачванні, каб яны замацаваліся ў грамадскім успрыманні. Але ж на самой справе, згодна з канцэптуальнымі прапановамі Беларускага народнага фронту, працэс паступовага пераходу Рэспублікі Беларусь на беларускую мову павінен быў заняць больш, чым за 10 гадоў. Але гэта было ўжо не важна. Асобная увага надзялялася персанальнай дыскрымінацыі. Зянона Пазняка ў прэсе называлі палітычным авантурыстам, правакацыйнай сілай, паліцаем, сынам паліцая і гэтак далей. Замест палемікі з ягонымі ідэямі выкарыстоўвалась простая тэхніка: ударыць па чалавеку, абясцэніць усё, што ён гаворыць. Такія прыёмы дзейнічалі эфектыўна, бо у людзей не было шырокага доступу да альтэрнатыўнай інфармацыі. Незалежныя газеты толькі пачыналі існаваць. Іх тыражы былі малыя, і яны выходзілі нерэгулярна і часта сутыкаліся з забаронай. Дзяржаўнае ж тэлебачанне і газеты мелі амаль поўную манаполію. Таму прапаганда, якая працавала праз эмоцыі, праз страх, праз агрэсію, праз пачуццё пагрозы, захапіла масавую свядомасць. У выніку ўжо на пачатку 90-х у грамадстве пачаў замацоўвацца вобраз БНФ і Пазняка як радыкалаў і небяспечных нацыяналістаў. Гэта дало савецкай наменклатуры, а пазней і Лукашэнку, магутную базу для маргіналізацыі апазіцыі. Замест таго, каб дыскутаваць па сутнасці пра дэмакратыю, пра незалежнасць, пра мову, уладам было дастаткова паўтараць: гэта фашыст, гэта экстрэміст, гэта пагроза. І людзі, штодня чуючы гэтыя словы з газет, з радыё, тэлевізіі, пачыналі ўспрымаць як частку рэальнасці. Так дзейнічае прапаганда. Яна не патрабуе доказаў. Яна патрабуе толькі веры і эмоцый. І чым менш у грамадстве альтэрнатыўных крыніц інфармацыі, тым мацней яна працуе. У выпадку Беларусі ў канцы 80-х і пачатку 90-х гадоў гэта было адной з галоўных прычын, чаму нацыянальная апазіцыя, нягледзячы на значны ўплыў і ў парламенце, і на вуліцах, так і не здолела перамагчы інфармацыйную машыну ўлады. Але пасля падзей 2020 года беларускія недзяржаўныя СМІ амаль цалкам апынуліся за межамі краіны. Гэта стварыла унікальныя умовы: поўная адсутнасць цэнзуры, магчымасць працаваць адкрыта і без страху перад рэпрэсіяй, а таксама тэарэтычную магчымасць нарэшце рэалізаваць сапраўдную журналістыку факту. Але практыка паказала іншае. Частка незалежных СМІ пераняла ўласныя прапагандысцкія механізмы, якія раней выкарыстоўвала дзяржава. Хацела б зараз да гэтых механізмаў звярнуць вашу увагу. Манаполізацыя апазіцыйнай прасторы. У інфармацыйнай прасторы, якую фармуюць нашы недзяржаўныя беларускія медыі, фактычна адзінай правільнай апазіцыяй падаецца офіс Святланы Ціханоўскай. Усе іншыя сілы, рух «Вольная Беларусь», БХД і нават «Народная грамада» і многія іншыя маргіналізуюцца. Гэта класічны прапагандысцкі прыём стварэння супрацьстаўлення, у якім не мае места дыскусіі. Чытачу прапановваюць просты выбар: альбо добры цэнтр, альбо старыя радыкалы. У выніку фармуецца манаполія, дзе існуе толькі адна пазіцыя, якая ёсць правільна і санкцыянавана. Асвятленне палітычнага жыцця амаль цалкам будуецца вакол дзейнасці офіса і прыязных яму структур. Іх мерапрыемствы, стратэгіі, каментары, пазіцыі трапляюць у навіны, атрымліваюць шырокае асвятленне. У той час альтэрнатыўныя ініцыятывы, тэзісы іншых актараў ігнаруюцца альбо згадваюцца ў негатыўным кантэксце. Гэта стварае інфармацыйную манаполію, у якой існуе толькі адзін правільны цэнтр. Дыскрэдытацыя праз дробязь. Асноўны аб'ект атак зноў жа стаўся Зянон Станіслававіч Пазняк, чалавек, які з канца 80-х гадоў адстойвае незалежнасць Беларусі. Калі пра яго пішуць, то заўсёды з эмацыйным падтэкстам. Замест таго, каб разглядаць ягоныя аргументы, СМІ прапануюць іронію і ярлыкі. Напрыклад, эфір Еўрарады. Перагарнуць старонку, што не так у прапановах наконт санкцый і перамоваў. Заклікі Пазняка да перамоў дзеля выжывання грамадскай супольнасці падаюцца як небяспечныя. А каментар для дыскрэдытацыі дае не палітык ці эксперт, а спартсменка Кацярына Сніцына. Так працуе прапаганда аўтарытэтаў, які увогуле не мае ніякага дачынення да тэмы. Гэта робіцца наўмысна, каб паказаць: у ідэях Пазняка не мае ніякай вагі, іх можа абвергнуць кожны чалавек. Беларускія недзяржаўныя СМІ пра Пазняка часта пішуць не праз яго ідэі, а праз ярлыкі. Кшталту загаловак: «Истерические наезды на Тихановскую», якія адразу ствараюць у чытача вобраз чалавека агрэсіўнага і неканструктыўнага. Нават выразы «ветэран апазіцыі» ці «былы лідар апазіцыі» працуе як інструмент дыскрэдытацыі, нібыта ён быў калісьці значымы, а сёння ўжо не мае вагі. Такія фармуліроўкі не даюць места для дыскусіі ці ацэнкі фактаў. Яны проста фармуюць негатыўнае стаўленне да асобы праз мову і эмацыйны фон. Так сёння працуе сучасная прапаганда. У СМІ вельмі часта можна заўважыць адну характарыстычную рысу. Нават факты, якія дакладна пацверджаюць або супрацьстаўляюць Факты з біяграфіі Пазняка падаюцца не як сведчанне асабістых дасягненняў, а як вынік нейкіх абставінаў ці падтрымкі ўплывовых асоб. Яскравы прыклад — артыкул на «Зеркало». «Отстоял независимость Беларуси, но растерял популярность. Рассказываем о Зеноне Поздняке и его роли для истории страны». Замест таго, каб падкрэсліць галоўнае, што Зянон Пазняк у савецкія часы, яго выключалі з навучальных устаноў за палітычныя перакананні, што ён сутыкнуўся з рэпрэсіяй, паказваюць зусім іншы бок. У цэнтр гісторыі ставіцца тое, што Зянону Станіслававічу дапамог Максім Танк, які нібыта прыбраў усе перашкоды і падтрымаў у цяжкі момант. Гэта дэталь сама па сабе можа выглядаць невіннай, нават сімпатычнай. Але яе функцыя ў тэксце зусім іншая. Падкрэсліваючы дапамогу Танка, аўтар адсоўвае на другі план сам факт палітычных рэпрэсій супраць Пазняка, а разам з тым і значнасць яго прынцыповай пазіцыі. У выніку чытач бачыць не чалавека, які цярпеў за свае перакананні і змагаўся супраць сістэмы, а чалавека, якому проста пашанцавала сустрэць уплывовага заступніка. Гэта тонкая падмена акцэнтаў: замест таго, каб паказваць сапраўдныя прычыны канфліктаў і цяжкасці біяграфіі, чытачу прапануюць інтэрпрэтацыю, якая зніжае каштоўнасці досведу. Яшчэ больш выразны прыклад — матэрыял «Пазняк, Кэралайн Левіт — гэта проста знаходка веку». Тут вобраз Пазняка канструюецца праз іронію. Яго падтрымка Трампа падаецца як сляпая вера ў зорку, а ён сам як палітык адарваны ад беларускіх праблем. Артыкул нібыта разбірае выбраныя аргументы, але адразу прапануе эмацыйную інтэрпрэтацыю. У выпадку з артыкулам пра слова «лапідарны» дыскрэдытацыя набывае іранічную форму. Матэрыял пабудаваны так, каб паказаць Пазняка ў смешным святле. Яго сур'ёзны тэкст пра палітыку звужаецца да новага слова ў твітары. І гэта ўсё ператвараецца на прастол мэм. У выніку мова і палітычная думка абясцэньваецца праз жарт і іронію. Падвойныя стандарты. Пазняку часта ставіць у віну тое, што ён у 96 годзе быў вымушаны з'ехаць у эміграцыю. Але сёння і офіс Ціханоўскай, і самі СМІ таксама працуюць у выгнанні. Калі для цяперашніх дзеячоў гэта вымушаны крок для бяспекі, то для Пазняка гэта здрада. Гэта класічны прыклад падвойных стандартаў. Асабліва паказальна рыторыка Анатолія Лябедзькі, якую адлюстроўваюць беларускія СМИ. «За происходящее в 90-х годах ответственность в первую очередь лежит на Поздняке». Але хочу падкрэсліць, менавіта БНФ сабраў 450 тысяч подпісаў за роспуск Верховного Совета. Лябедзька ж выступіў супраць гэтай ініцыятывы. А ў 2025 годзе без аналізу грамадска-палітычнай сітуацыі таго часу сцвярджае: «Трэба было вывозіць людзей на барыкады, але не знайшлося лідара». Пры гэтым варта адзначыць, што сам Лябедзька таксама быў дэпутатам Верховнага Совета. Меў такія ж самыя магчымасці, як і іншыя дэпутаты, а пазней уваходзіў у каманду маладых ваўкоў, менавіта якая прывяла Лукашэнка да ўлады. Такія абвінавачанні увогуле выглядаюць абсурднымі. Агентура як тэма. Пазняк шмат гадоў кажа пра пранікнавенне агентуры КГБ і расійскіх спецслужб як у палітычнай, так і медыйнай структуры. У незалежных СМІ гэта часта падаецца як канспіралагічная фантазія, а сам Пазняк як чалавек, які бачыць агентаў паўсюль. Замест разбору фактаў, а нам сапраўды вядомы факты пра гэтае пранікнавенне як у 90-е, так у 2000, так і пасля 2020 года, грамадству прапануецца гатовы вобраз. Выбачаюсь, маразматыка з тэорыяй змоў. Гэта дазваляе не абмяркоўваць увогуле рэальную праблему уплыву спецслужб. Беларуская мова. Асобная сфера прапаганды датычыцца беларускай мовы. Пазняк заўсёды выступаў за беларусізацыю і разглядаў мову як падмурак нацыянальнай незалежнасці. Але ў незалежных зараз СМІ яго пазіцыя часта падаецца як радыкальная альбо непрактычная, таму што большасць беларусаў гаворыць па-расейску. Такі дыскурс фармуе ўяўленне, што адзіная беларуская мова — гэта справа маргіналаў і фанатаў. Гэта наўпрост зніжае каштоўнасць мовы як асновы нацыянальнай ідэнтычнасці. Па сутнасці мы атрымліваем люстэрка дзяржаўнай прапаганды. Толькі калі сёння дзяржаўныя СМІ кажуць, што ёсць адзін правільны правадыр Лукашэнка, то ў альтэрнатыўных медыях культывуецца іншы правадыр ці цэнтр. Але метады тыя ж самыя. Усе іншыя альбо ігнаруюцца, Альбо высмейваюцца, альбо дыскрэдытуюцца. І гэта азначае, што грамадства не вучыцца жыць ва ўмовах свабоды, плюралізму, а працягвае заставацца ў культуру аднаго цэнтру, толькі з іншым знакам. Такое развіццё падзей непазбежна прывядзе да інфармацыйнай інфантылізацыі народу. Калі грамадзянін прывыкае, што яму заўсёды прапануюць адзіны вобраз добрага і адзіны вобраз дрэннага, ён перастае мысліць крытычна. Ён прывыкае, што замест яго заўсёды ёсць нехта, хто вырашыць, дзе праўда. Гэта значыць, што нават калі зменіцца ўлада, у масавай свядомасці застаецца стары аўтарытарны шаблон: шукаць новага айца народу і не будаваць сістэму правілаў і адказнасці. Да Дня незалежнасці гэта тэма мае асаблівую актуальнасць, бо незалежнасць — гэта не толькі дзяржаўны герб і сцяг. Гэта найперш здольнасць народа быць самастойным у мысленні, прыняцця рашэнняў і асабліва адказнасці за сваю будучыню. Калі ж нават у незалежных СМІ паўтараецца мадэль прапаганды, якая фарміруе адзіную правільную пазіцыю, то гэта падрывае, на жаль, сам падмурак незалежнасці. Дзякуй за ўвагу, жыве Беларусь! Сябры, не паддаёмся прапагандзе і рушым далей. Сваімі ўспамінамі пра падзею вакол здабыцця незалежнасці падзеліцца спадарыня Галіна Пазняк. Калі ласка. Для нас, франківцев, 90-е — это были самые счастливые годы жыцця. І, напэўна, адэкватна, роўназначна шчаслівымі гадамі будуць, калі мы будзем у Беларусі. Я хочу некалькі просто эпізодаў вспомнить. Вот Зянон Пазняк говорил про тое, что оппозиция БНФ у Верховном Совете была моцная своим интеллектом. И коммунисты значна уступали нашим героям. Вот в 90-м году был магутны митинг перадвыбарчы. Уся плешка плошчы Незалежнасці, 100 тысяч человек было, была уся заполнена людьми. Я, як звычайна, збірала ахвяраванні на дзейнасць Народнага фронта. І памятаю, было вельмі много журналістаў с аппаратами, с видеокамерами. І я ходила по людях і раптом убачыла Ефрема Соколова. Это секретарь ЦК КПБ. І увага вся тут на мяне. Я резко разворачиваюсь до Ефрема Соколова и говорю: «Спадар Соколов, ахвяруйце на фронт». И он разгубіўся: ну что там до меня пристало? А я наступаю. Калі ласка, усе камеры, усе фотоаппараты защелкали, просто оглушили площу. И Ефрем Соколов разгубленно вынул 5 рублей и кинул у скарбонку. Вся площа хохотала, что коммунист, головный коммунист Ефрем Соколов ахвяраваў на Народный фронт. Ну, вот это просто такие фрагмент вспомнился. Конечно, змаганне за незалежнасць усёй нашай Беларусі была сконцентрована на дзейнасці Верховного Совета, оппозиции БНФ у Верховном Совете. Это было галоўнае. Але на любым узроўні мы, фронтаўцы, змагались і у мясцовых советах, і у прыватнасці, я як депутат Менскага городского совета. І мы таксама, калі быў путч, мы хотели склікаць сессию с осуждением, але сессию больше не было коммунистов, не удалось, мы собрали сход с осуждением путчу. Пасля гэтага мы не раз карысталіся таким приемом. Бо, на жаль, больше было коммунистов. И вот я хочу сказать приклад, ну, якім так патроху ганаруся. Прыняццё пасля 25 жніўня. 91 года. І шел новый этап прыняцця беларускай сімволікі. Што 25 жніўня адбылася незалежнасць Беларусі, а 6 верасня, ну, літаральна праз 2 тыдні, Менскі гарадскі савет прыняў пастанову. І я вам яе зараз зачитаю. Установить в городе Минске наряду с государственной символикой БССР используют белорусская национальная символика: бело-красно-белый флаг и герб Погоня. Я, конечно, не умею говорить по-белорусски, але мы іх таксама сваёй перакананасцю, сваімі рознымі шляхамі, рознымі прыёмамі пераканалі у тым, і камуністы, фактычная большасць таксама ў гарсавеце, прагаласавалі за бел-чырвона-белы сцяг і герб Пагоня яшчэ да таго, як у Вярхоўным Савеце толькі 19 верасня была прынята дзяржаўная сімволіка. Да гэтага часу, літаральна за пару тыдняў, знайшліся хлопцы такія адважныя, якія на будынку гарсавета праніклі на дах і усталявалі бел-чырвона-белы сцяг. І ён правісеў некалькі гадзін, пакуль не заўважылі. Ай-яй-яй, падняўся такі гвалт, ну, знялі, зразумела, там абураліся газеты і гэтак далей. І вось літаральна праз 2 тыдні, як толькі мы, дэпутаты гарсавета, зацвердзілі бел-чырвона-белы сцяг, мы хуценька яго ўсталявалі на даху гарсавета. Яшчэ ніхто не ведаў пра гэта. І зноў пачалося гвалт, як это, зноў тое самае паўтараецца. А ў іх не выйшла. Ён застаўся там стаяць побач з савецкім сцягам, але от мы за 2 тыдні да прыняцця, цяжкога прыняцця Вярхоўным Саветам нашай сімволікі, ну, зацвердзілі яго у горадзе Менску, у сталіцы Беларусі. Много было розных рашэнняў, за якія мы змагаліся, у тым ліку перайменаванне вуліцаў. Усе вуліцы, там Свердловы, Валадарскія, Кнорыны і гэтак далей, мы ўсё падрыхтавалі, каб памяняць на нашы беларускія назвы і імёны. Але удалося, бо супраціў быў вялікі, удалося перайменаваць вуліцу Горького на вуліцу Максіма Багдановіча. Ну і гарадскі вал таксама. Але ўсё это у нас ёсць. І як толькі мы адразу ўсё памяняем, і Беларусь стане беларускай, і мы ўсе станем беларусамі. Жыве Беларусь! Дзякую, таварыш Валерый. Зараз запрашаю да слова мастацтвазнаўцу, сябра КПХ БНФ Валера Буйвала. Спадар Валер, будзь ласка. Шаноўныя сябры, тут прагучалі ўспаміны пра тое, што адбывалася як бы ў вышэйшай сферы рэвалюцыйнага змагання, пра Гарсавет нашай сталіцы, пра Вярхоўны Савет. А падзеі адбываліся ж таксама ў жніўні 91 года на плошчы, на полі бою, так сказаць, дзе мы, шараговыя сябры Беларускага народнага фронту, выступілі за аднаўленне незалежнасці нашай дарагой айчыны. 18 жніўня 91 года, гэтым вечарам нядзельным, ніхто не ведаў, што заўтра адбудуцца гістарычныя падзеі. Ніхто ўявіць сабе не мог. Нейкі калдун, а можа, толькі змоўшчыкі ў Маскве, якія рыхтавалі выведзенне танкаў ў імперскую сталіцу. Яны толькі ведалі пра гэта. Ну і вось раніцай, абудзіўшы, я ўключыў радыёпрыёмнік, паслухаць, што творыцца ў свеце, кульку навінаў. Там российское радио «Свобода» передает, что в Москву выходят танки, адбываюцца такія драматычныя падзеі. Я ўсё зразумеў і хуценька пабег на площадь, теперешнюю площадь Незалежнасці, перед будынкам Верховного Совета. Набліжаючыся туды, убачыў здалёк довольно невялікую купочку людей, где-то 100 человек было, это уже после 10 раніцы. І памятаю, каля Галоўпаштамта праязджае турыстычны аўтобус, сядзяць нейкія замежнікі, ну і там махае руками, жестикулюе экскурсоводка, рассказывая про наши забыткі, про то, як советские люди займаюцца стваральнай працай. Зразумела, як бы жыццё ідзе сваім рытме звычайным, раніцай панядзелка, нічога не адбываецца. Ну, ужо падняліся некалькі сцягоў бел-чырвона-белых. Прыйшоў я да этой грамады на плошчы, бачу трывожныя твары, а фізіяноміі ГБшнікаў, якія шныраюць там, вясёлыя такія, энтузіястычныя. Яны яшчэ не атрымалі каманду ФАС, але ўжо рыхтуюцца да яе выканання. І ўсё выглядала вельмі трывожна, вельмі неспакойна. І тут калегі падказалі, што збіраемся в літаратурным музеі, там адбудзецца паседжанне Сойму надзвычайнае. Усе пабеглі туды, хто меў дачыненне да Сойма. І перад намі выступіў Зянон Станіслававіч Пазняк, спакойны, як заўсёды, энергічны. І памятаю ягонае слова першае. Путч не падрыхтаваны, не пратрымаецца доўга, яны ўсё праваляць. Людзі пачалі перазірацца паміж сабой, не ўсе зразумелі, не ўсе развіталіся адразу са сваім тым сумным настроем. Але, як заўсёды, наш лідар меў рацыю. Потому что, ну, элементарно, путчи, военные перевороты, дзяржаўныя закалоты робяцца ў выходныя дні. А тут раптам панядзелак раніцай. Ну і там мы атрымалі загады падымаць сімволіку, агітаваць людзей, абараняць незалежнасць і працягнулі стаянне на плошчы. Трэба прызнаць, трэба нагадаць, што фронтаўцы і кіраўніцтва, і мы былі ў сувязі з усімі еўрапейскімі так званымі саюзнымі рэспублікамі, дзе таксама адбываліся драматычныя падзеі ў гэты дзень. Мы ведалі, што адбываецца там. Раптам прайшла па плошчы чутка такая, што на Менск ідзе Рыжскі ОМОН, это тыя крыважэрныя структуры спецаддзелаў КГБ, міліцыі, якія ўжо пралілі кроў у Латвіі, забілі людзей. Ну і вот КГБ запусціла такую плётку, каб напалохаць людзей. І тут бачым нетыповая з'ява такая. На памост фронтаўскі выходзіць палкоўнік міліцыі Срыбны, можа, не самы горшы з іх, но все-таки он удзельнічаў в арганізацыі дзеянняў супраць фронта на працягу некалькіх гадоў, тым ліку і 30 кастрычніка 88 года. Раптам гэты вот украінец па паходжанню кажа: «Мы вот беларуская міліцыя, наш абавязак абараняць всех граждан вне зависимости от политических взглядов, и мы будем защищать вас, белорусское сообщество». Милиция начала ездить по городу на своих автомобилях с бел-чырвона-белымі сцяжкамі. Я пабег в Мастацкі музей, дзе я працаваў да этого. Там Усе ўжо ведалі пра настрой, ну, пра тыя падзеі, што адбываюцца. Прашу, дайце мне цэглу якую-небудзь. Трэба ісці пабіць шыльды гаркамі КПСС. Это цяперашні будынак Міністэрства замежных справаў Беларусі. Ну, выпускница Петербургского университета Ирина Паншина, намеснік дырэктара па навуцы, вынесла мне такую хорошую добротную цэглу чырвоную. Я ее схапіў, побег. Но меня на падыходах да будынка горкама партыі спыніў чуйны фронтаўскі патруль, цэглу мне отобрали. Все думали тогда, и я в том ліку, что вот теперь все отвоевано, теперь будет стваральная праца, теперь все наше, белорусское. А только Зенон Позняк сказал нам, что постойте, не спешайтесь. Он в Филиппинах 40 годов пришли к демократии. Наперадзе у нас десятки годов змагання, стараннай працы, трэба мець цярпенне, вытрымку і салідарнасць. Еще апошні аспект хочу закрануть в конце выступа, звернуть вашу увагу, может быть, кто и не заўважыў, что ведомая группа Тихановской, Латушки и подобные невероятные, они в этом годе паспрабавалі засціць День незалежнасці, завтрашний день, сегодняшнее свята, новым как бы ориентиром, гадавінай 9 жніўня, драматычных падзей, вядомай правакацыі, закліку людзей невядома кім, невядома куды, да нейкай стэлы, якая не мае ніякага значення. Чаму так адбылося? Таму што для іх вельмі важна все заблытаць, дэзарыентаваць людзей. І яшчэ, памятаеце, 9 жніўня 20 года была першая смерць, была першая ахвяра падзей драматычных. Загінуў, застрелены на вуліцы Пушкіна Александр Тарайкоўскі. Я, даведаўшы пра тое, што вот адбудзецца праз некалькі дзён адбудзецца пахаванне, паехаў на могілкі, уже вядома было, распаўсюджана інфармацыя, дзе адбудзецца пахаванне. І там чакаю, калі вот будуць пад'язджаць тысячи і тысячи людзей, каб развітацца з нашым героем, з чалавекам, які заплаціў за праўду, за незалежнасць, за ўсіх нас сваім жыццём. Бачу, приезжаю еще две машины, вышли шестеро фронтовцев с бел-червоно-белыми стягами, больше никого нема. Приехала вдова, человек там еще 15, и все, больше никого нема. Оказывается, в центре столицы собрались сотни тысяч людей, до полмиллиона. И вдова звернулась праз микрофон да іх, что я прошу вас не идти на могилки. Ну кто в такие моменты слухае вдову? Это залежны человек. Там стояла ГБ, тыкала им в спину. И зразумела, что, ну, это был штучны выступ выпадковага человека. Героев своих полеглых ушаноўваць трэба. І тады ўжо у меня закралась такая думка, что все это несапраўднае начинается, что адбываюцца падзеі як бы не того калибра, не той истины, что, ну, вспомните героичную симфонию Бетховена, другая частка, как она называлась, «Пахаванне героя». Это калі вся нация збіраецца і развітваецца з палеглым героем. А тут у людей не было ніякага настрою. З'явіліся ў натоўпе нейкія на ходулях клоуны, на машины влезли девчатки в обтяжечку, пачалі танцевать. А вся огульная радость, и про полеглого героя никто не вспомнил. Так не робіцца рэвалюцыя. Такія падзеі можна вызначыць толькі як пародыя, тусоўка. І так, як яно пачалося, так, на жаль, яно і скончылася. Сапраўдная рэвалюцыя, рэвалюцыйны працэс працягваецца. Наперадзе наша народная перамога. Жыве Беларусь! Шаноўнае спадарства, зараз мы распачнем творчую частку нашай сустрэчы. Прапануем вашай увазе паслухаць вершы, беларускія вершы. І першай вершы прачытае Вольга, жонка Дзяніса Івашына, гэта палітвязень, які, на жаль, знаходзіцца за кратамі, там ён піша вершы і высылае Вользе і сваім родным. Добры вечар, шаноўнае спадарства. Віншую вас сёння з Новым годам, але проста нашай незалежнасці. Хачу прачытаць некалькі вершаў, такіх настроевых, так бы мовіць. Дзяніс, ён, поскольку такі баявы мае настрой і перадае нам яго ў вершах, я з вамі падзялюся. Гэты верш быў напісаны ў ліпені гэтага года, да 615-й гадавіны Грунвальдскай бітвы, адпаведна, з сэнсам. Страшэнны лязгат, сечы гром, ламанша дзідаў, людзі, коні, удар мячоў, сякераў, наструнены длубою шал, зямля дрыжыць, трымціць у калатнечы, спавіты крэвам жалобным, агромністы вялізны гмах, што счэсвае вежамі сваім неба, руйнуецца, хістаецца, крычыць. Вялікай адвагай і воляй народу вогнекрылае рушанне сонцам заззяла. Браты павярнулі зухваламу магістру ягоныя крыжацкія мячы. Рыцарскі гонар, шляхецкая годнасць, веліч продкаў ля Грунвальда і Таненберга натхняюць, сілкуюць праз вякі, гараць у сэрцах палымяным вагнём пакаленняў. Другі верш трошкі сумны, але таксама з надзеяй. Няскорана. Маёй душы нестерпны боль гарыць вагнём адкрытай раны. Журботны кліч я чую твой, які звяртаеш ты да Пана. Галосіш па сынах тваіх, якіх пад сэрцам ты насіла, усе скарбы, якімі адарыла іх, прагай свабоды асвяціла. Твае сыны, булатны меч, спрадвеку голову не ўгінаюць, загартавала душы сеч, рабоў да раю не пускаюць. І яшчэ адзін такі таксама досыць патрыятычны верш гэтага году, называецца «Глория Патрия». Напісана дзесьці ў чэрвені месяцы. Шляхетна плывеш пад блакітам нябёсаў, з паўзмрочча стагоддзяў, світання жыцця. Дыхаеш старымі вулкамі, мурамі, камяніцамі, моцай фартэцыяў і ляскатам сечы, імклівай пагоні і воклічам продкаў рубон. Полымнееш вагнём крыжоў спічастых бажніцаў, яскравым золатам жытоў, што спелецца сонцам. Красуеш аборамі баравіння густога, купчастым веццем гаёў, сінечай вазёраў, што неба люструюць, хараством спрадвечных рачных берагоў, шчыруеш чарніцамі, малінамі, суніцамі, ажынамі і россыпам грыбоў. Духмяніш першацветам мядовага саду, маладым мурожным сенам, спяваеш званіцамі, паманкім кірмашом, птушыным граем і клёкатам буслоў. Жывеш турблівасцю, спагадаю святою і Божым талентам сыноў дачок сваіх, сямейнай злагадай, сяброўскай талакой. Ты танчыш радасна ў заручынах, вяселлях і радзінах, у святах гаваркіх, хрызбінах, смукуеш у халтурах і паразах. У пошасцях чужынскіх і марных спробах знявечыць тваю душу. Цябе залівалі бурхлівыя хвалі, імкнулі сцяной нішчымную ўцягнуць у нябыт. Ты плыла нацянькі праз магутныя крушні патопу, бязбожжа чырвонай чурмы і смяротнай пыхі, і кожнага разу паўставала наноў. Як сівая матуля на ганку, ты позіркам глядзіш замілаваным, адвертым, гушкаеш няўрымслівых дзяцей сваіх, гайдаеш катавай ахвяраў. Праз неспагодную пару ты пройдзеш, праз халодны непамысны дождж, слату, праз нізкія мурзатыя аблокі і вецер паўночны і смугу. Бо ў сэрцы тваім, а роўна ў маім, жыхлівае полымя надзеі і веры ярчыць. Яно дае нам моцы, прагі і імпэту, жыццё сваё парадкаваць і ладзіць. Плывем мы з табою пад блакітам нябёсаў і сцягам Хрыста, і поплеч з намі удаўнёны. Бог нам радзіць. Запрашаю да чытання вершаў Алега Лазоўскага. Першы верш Янка Купала «Ворагам Беларушчыны». Чаго вам хочацца, панове? Які вас выклікаў прымус забіць трывогу аб той мове, якой зваўся беларус? Чаму вам дзіка яго мова? Паверце, ваша ён не ўкраў. Сваё ён толькі ўспомніў слова, з якім радзіўся, падрастаў. Цяпер і вы загаварылі, з запекай выйшлі, як з зямлі. А што ж дагэтуль вы рабілі? А дзе ж дагэтуль вы былі? Ваш брат і цёмны, і галодны, хацінка свой жыгае век, і век не знаў ён дум свабодных, і крыўдзіў свой брат, чалавек. Вам страшна нашай слёзнай песні, вам жаль бы страшна глухой, вам жутко солнце над прадвеснем, милей вам холод с темнотой. А што ж вам беларус такога пасмеў зрабіць, пасмеў сказаць? Эх, трэба ўчыць вас яшчэ многа, як свайго брата паважаць. Эх, кіньце крыўдамі карміцца, кожны народ сам сабе пан. І беларус можа змясціцца в сям'і нялічанай славян. Напасці ланькай напраснай грудзей не варта мазаліць, не пагасіць вам праўды яснай. Жыў беларус і будзе жыць. Не столькі хамскія натуры на карках вынеслі сваіх і свіст даносчыкаў панурых. Паверце, не запудзіць іх. К свабодзе, к роўнасці і знанню мы працягнем свой след, і будзе внукам панаванне там, дзе сягоння плача дзед. Максім Багдановіч, «Прыйдзе вясна». Холадна. Вецер па полі гуляе, вы як звер, снег узрывае, нуду наганяе. Кепска цяпер. Але мне сэрца пяе, не нудзіся. Прыйдзе вясна, гукне, прачніся, зямля, прабудзіся, як з цяжкага сну. Сонца прагляне, зазеленее траўка ў лугу, гукне вясна і ветрам развее гора нуду. Шаноўнае гаспадарства, зараз Зянон Станіслававіч прачытае нам свае вершы. За акіянам. Чайкі белыя крычаць, нібы плачуць хвалі, адлятаюць ветры ўдаль. Толькі ветры ў чужыне зусім не радуюць мяне. Як белая чайка, не буду я плакаць, зброю сваю нарыхтую, над салёнымі водамі памалюся. Веру, Божа, в нябёсах анёлы твае над змагарнай маёй Беларусі. Нью-Йорк. По улицах Нью-Йорку и шел со свечкой человек. Ён заходзіў у метро і крамы і моўчкі ішоў далей. І ветер з заліву не зацімаў агонь. Ніхто, як прынята ў гэтым горадзе, не глядзеў на яго, не здзіўляўся, не азіраўся ўслед. Ніхто не заўважыў чалавека з агнём. І з дзівосным святлом наўкол галавы. Абышоўшы Нью-Йорк, Ісус Хрыстос ступіў у касцёл на Брадвеі і ціха ўвайшоў у абраз, дзе тры крыжы, што на гары Галгота. Я ўсё гэта бачыў там, далёка ад Беларусі. Это вершык я прачытаю з 88 года, тады, калі я пісаў «Стол». Бо я там амаль не друкаваўся пры саветах, там пару разоў «Полымя», бо то, што я пісаў, немагчыма было друкаваць. «Коні». Цёплы туман па даліне Гаўі плыве, нібы рэчкі дух. І пранесліся коні у тым тумане, толькі пошчак чуваць, толькі грывы відаць. Ах вы, коні, мая доля, ах вы, коні, мае мары, толькі вырвацца з-пад сэрца і расталі у тумане. Як жылі на Беларусі, ні дабавіць, ні адбавіць, кожны сам сябе шануе, кожны сам сваіх не славіць. Ах вы, коні, мае птахі, аднясіце мары ў выры, хай з далёкай старонкі над айчынай пралятаюць, паскідаюць пёркі гускі, можа, песні стануць, можа, стануць маім лёсам, можа, я прад доляй вінны. Князь вялікі, Вітаўт слынны, Леў Сапега, Радзівіл, дзясніцай ворага трымалі, ніхто святынь не мог скрануць. Цяпер забылі іх імёны, перад чужынцам каркі гнуць. Адукаванцы, лаўрэат, антыхрыст, бюракрат. Ах вы, коні, мае птахі, дзе вы, мае песні? Мне раней бы ці пазней бы нарадзіцца ў весну, разам з вамі ў пагоні праляцець над полем і над Вільняй крутагорай адпачыць на волі. Пранесліся коні ў лесе, а ніхто не бачыў. Туман ярам, коні вараныя. Зараз запрашаем прачытаць вершы Галіну Пазняк. За тысячу кіламетраў ад роднай Беларусі Максім Багдановіч вучыць нас любіць сваю зямельку, сваю мову. Цёплы вечар, свежы ветер, свежы стог. Уложили спать мяне в этой зямлі, не курыцца светлы пыл сцяж дарог, в небе месяца праглянуў бледны рог, в небе ціха зоркі расцвілі. Змейка коціцца агністай слязой, прашумела мякка з крыльямі сава. Бачу я, з прыродай зліўшыся душой, як дрыжаць ад ветру зоркі нада мной. Чую ў цішы, як расце трава. Наш магутны Якуб Колас, які натхняе нас любіць бацькаўшчыну і верыць у яе светлае будучыню. Вясна, вясна жаданая, ты прыйдзеш зноў, ты вернешся. Вясёлы спеў прыветлівы, вады ў ручах пачуецца. Ачнецца гай, і з песнямі ў зялёны ліст адзенецца. Напоўніць лес птушыны свіст, травою луг акрыецца. А з полудня з маланкаю хмурыначка націснецца, і першы гром, як музыка, таемна так пракоціцца. Зямелька ўся ўскалышацца, дажджом яна абмыецца, прыродзе ўсё народзіцца, і моладасць ёй вернецца. Ды толькі мне не вернешся, ты моладасць, вясна. Вясна жаданая, ты прыйдзеш зноў, ты вернешся. Жыве Беларусь! Маем вялікі гонар мець у нашай святочнай праграме выступ таленавітага музыкі і спевака Сержука Доўбушава. Сержук, калі ласка, запрашаем на сцэну. Пачну выступ з такой славутай нашай песні пра славутую бітву пад Оршай. Я сам пад Оршай, і такая радасць сёння заспяваць песню для вас. У нядзельку параненьку, рана параненьку, зышла сонейка хмурненька, сонейка хмурненька. Зышло сонейка над двором, сонейка над двором, под над сельским табором, сельским табором. А у таборы трубы граюць, трубы, трубы граюць, да баяцкай зазываюць, рады зазываюць. Стали раду адбываць, раду адбываць, адкуль воршу задабываць, воршу задабываць. А ці з поля, а ці з лесу, з поля, а ці з лесу, а ці з рэчкі невялічкі, рэчкі невялічкі. Ані з поля, ані з лесу, з поля, ані з лесу, толькі з рэчкі невялічкі, рэчкі невялічкі. Стали хлопцы пяцігорцы, хлопцы пяцігорцы, каля рэчкі на пагорцы, рэчкі на пагорцы. Маства стала на ракаці, стала на ракаці, стала борщу пакідаці, борщу пакідаці. Слава борщи ўжо не згорша, слава ўжо не згорша. Слався, слався князь Острожский, слався князь Острожский. Слався, слався князь Острожский, слався князь Острожский. Эту песню прысвячаю братам украінцам, у них сёння свята, таксама свята незалежнасці, якую яны здабывалі, здабываюць кроўю, і песня, украінская песня «Чорнарылля». Чорнарылля і зорана, гей, гей, чорнарылля і зорана, ще й кулями посіяна, гей, гей, ще й кулями посіяна. Білим цілом зволочена, гей, гей, белим цілом зволочена, ще й кровію сполощена, гей, гей, ще й кровію сполощена. Лежить козак на купині, гей, гей, лежить козак на купині, китайкою личко вкрите, гей, гей, китайкою личко вкрите. Нема з кому задзвонити, гей, гей, нема кому задзвонити, ще й свічечку запалити, гей, гей, ще й свічечку запалити. Слава Україні! Героям слава! Я ще заспівав некалькі своїх авторських песен. Я земляк Владимира Короткевича, так само як ганаруся, песня на його верш «Дороги». Дороги, дороги усё земли моё гудуть у стомлених ногах. Дороги, куды тебе вести за мной у гэткий невыносный шлях, у невыносный шлях. Улицё сдалёк бяжить руя, і очі світяться вовков. Такі ж волосух, як я, моїх сябров, моїх братов. Дороги, дороги усёй земли моей будут у стомленных ногах. Дороги, дороги усёй земли моей, усёй земли моей. И может тыя, што ў мяне жывуць свой век, п'юць добры кроў, схаванне ладзяць на мяне, калісьці больш, чым на звяроў. Взять не магу цябе я ў бой, аддаць марозу і вагню, аддзячыць лікам за любоў, нянавісцю за дабрыню. Дороги, дороги, дороги усёй земли моей будут у стомленных ногах. Дороги, дороги усёй земли моей, усёй земли моей. Дороги, дороги. На верш Анатоля Сыса, песня «Кольки». Кольки нашей крови реки. Шчасце ліхадзеі раскралі, колькі нашых каханак паланянкамі сталі, колькі нашай любові не спазнала радзіма, колькі вояў сыноў не чакала радзіна, колькі нашай крыві рэкі сплавілі ў моры, колькі нашага поту улабралі разоры. Колькі ды колькі сваё крэўнае траціць, за дзяцей плакаць не стане слёз у маці, колькі ды колькі адмаўляць сабе ў праве шанаваць сваё месца на чырвонай лаве. Колькі, колькі. Вельмі люблю, аднойчы сустрэліся з Андрэем Мельнікавым, і пачуў яго выкананне в жывым выкананні і яму паабяцаў зрабіць гэту песню з хорам. Вось так паўстала песня з вольным хорам «Гэта мы», потому что тэкст вельмі такі моцны. Калі нехта кажа: «Бывай», гэта яшчэ не значыць канец, і хаця у канвульсіях край, рана канстатаваць смерць. І хаця не відаць куды, і надзея не на каго, ты паслухай, звіняць званы, гэта з намі гаворыць Бог. Гэта скрозь цемры прамень, гэта ветер, што рве смугу, гэта новы сонечны дзень, гэта праз забарону рух, гэта годна узняты сцяг, гэта шыш, што гатовы ў бой, гэта крыж на тваіх плячах, гэта людзі разам з табой, гэта тысячы моцных ног, што пячатаюць цвёрды рытм, гэта не яны, ведае Бог, гэта мы, гэта мы. Ты паслухай, звіняць званы, калі здольна пачуць душа, голас продкаў здалечыні, голас тыха не задушыць час, голас памяці гэтай зямлі, гэтых рэчак, гэтых лясоў, тых народаў, што тут жылі. Ты паслухай, мацнее звон, гэта скрозь цемры прамень, гэта ветер, што рве смугу, гэта новы сонечны дзень, гэта праз забарону рух, гэта годна узняты сцяг, гэта шыш, што гатовы ў бой, гэта крыж на тваіх плячах, гэта людзі разам з табой, гэта тысячы моцных ног, што пячатаюць цвёрды рытм, гэта не яны, ведае Бог, гэта мы, гэта мы. Беларусь! Дзякуй, Сяржук. Жыве Беларусь! Але мы працягнем спяваць песні. Абвяшчаецца спеўны сход, спяваць будзем усе. Песня «Чорны воран пры даліне». Гэта народная песня з Віцебшчыны, яна была запісана Галінай Пазняк ад яе матулі Маргарыты Палачаніны. Гэтай песні няма ніякіх зборніках, унікальная песня. Але падпяваем усе. А давайце, вы, мабыць, не чулі раней, таму вось такая прапанова развучыць разам з вамі, таму што тут вельмі ўжо ўсе добра спяваюць, трэба, каб вы таксама спявалі. Папросім, так, каб менавіта вы паслухалі адзін куплецік, як спявае гурт, і запомнім, а потым будзем разам спяваць. Давайце паспрабуем, да? Адзін куплецік. Можна разам з тэкстам, да, послушать. Чорны воран пры даліне, чорны воран пры даліне, ой, як цяжка, ой, як цяжка, цяжка жыць на чужыне. Ой, як цяжка, ой, як цяжка, цяжка жыць на чужыне. Запомнілі? Дзякую. Будзеце спяваць? Давайце. Ольга ўжо спявае. Ну, на свежае. Плакаць пад яе. А если бы плакать, то старшим уже радоваться. Ну што? Чорны воран пры даліне, чорны воран пры даліне, ой, як цяжка, ой, як цяжка, цяжка жыць на чужыне. Ой, як цяжка, ой, як цяжка, цяжка жыць на чужыне. На чужыне цяжка жыць, а на чужыне цяжка жыць. Як той камень, як той камень, як той камень перанесці. Як той камень, як той камень, як той камень перанесці. Камень скінуў, сам спачну, камень скінуў, сам спачну. На чужыне, на чужыне, на чужыне марна згінуў. На чужыне, на чужыне, на чужыне марна згінуў. На чужыне вецер вее, а на чужыне вецер вее. На радзіме, на радзіме, на радзіме сонца грэе. На радзіме, на радзіме, на радзіме сонца грэе. На чужыне вецер вее, на чужыне вецер вее. На радзіме, на радзіме, на радзіме сонца грэе. На радзіме, на радзіме, на радзіме сонца грэе. Погоня. Толькі ў сэрцы трывожным пачую за краіну радзімую жах, вспомню вострую браму святую і ваякаў на грозных конях.